Тин-тин-тин. Segura, segura, rapaz. Olha, o abacate tá no pulo pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, queimãozinho pra se lambuzar. O abacate maduro gostoso pra comer. Aba, que bate com a camole também fica bom. Quando a gente acredita nas loucuras da cabeça, minha preta, não se esqueça que eu te quero só pra mim. Sacoleja, mulata, sacoleja como gosta. Que gostoso que é dançar. Olha a barriga dessa moça, olha. O abacate tá no pulo pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, cremosinho pra se lambuzar. Água, o abacate molinho gostoso pra comer. Aba, catique bate com a camole também fica bom, fica bom. Deixa que eu quero te dar uma fungada no cangote suado que pega fogo logo que pra bem namorar. Quando a gente forroseia, morena, gatinha, deixa chachado colado com você. Colado com você, vou de papo reto que a vida é passageira. Então desde que eu te quero só penso nesse teu corpo bom. Vem pra forrozeira, capoeira, água de coco e sol. Deixa essa cadeira. Тин-тин-тин. Вітання, пані Лепус. Як справи? Вітаю Segura, segura. в гэты спякотны дзень. Olha, o abacate tá no pulo pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, queimãozinho pra se lambuzar. Вітання, сіжбро. Як сам. O abacate maduro gostoso pra comer. Що я хотів зробити? Aba, que bate com a camole também fica bom. Хотів поглядіти на камеру. Quando a gente acredita nas loucuras da cabeça, minha preta, não se esqueça que eu te quero só pra mim. Завітав до пана Могильщика. Sacoleja, mulata, У його все добре, ну sacoleja от como видатно. gosta. Que gostoso que é dançar. Olha a barriga Хай dessa так і moça, зостається. olha. O abacate tá no pulo pra poder degustar. Olha, tá bem maduro, cremosinho pra se lambuzar. Água, o abacate molinho gostoso pra comer. Так, ну дайте я наладити зробився. Треба потроху починати. Catique bate com a camole também fica bom, fica bom. Deixa que eu quero te dar uma fungada no Як cangote грають suado que pega зараз. fogo logo que pra bem namorar. І трохи переключаємося до сцени з гульною. Quando a gente forroseia, morena, gatinha, deixa chachado colado com você. Colado com você, mano. О, і ось ми тут. Гульню потішей. Так. І ось вам вітання. Привітання. Змогу ли я зараз хутенько камеру набити, бо... Так, всім вітаночки. Привітаночки. Сьогодні партяння гуляють у Nine Souls. Гэта спекотны дзень, нічога цяжкага не хочацца рабіць.
А я недавно пачаў глядзець украінскамоўных і неукраінскамоўных стрымераў. А якіх, напрыклад? Ну, гэта, канешне, лайк. Я не гляджу украінскамоўных стрымераў, я гляджу беларускамоўных. І з украінскамоўных я ведаю тых, з каго рэйдзіць каточак трошкі і яшчэ, падаецца, мільённік Лебіга. А яшчэ дзесь ёсць скрыня украінскіх нарэзак, ёсць каналы, там цалкам увогуле можна паглядзець пра развіты сусвет стрымерскай у Украіне, там вельмі шмат і цікавага можна паглядзець, як у них усё зроблена, і, в прынцыпе, там даволі вялікая колькасць стрымераў украінскіх, амаль што я не ведаю, за то ли за 1000 дзесьці там по разным цірам, то бишь іх, ну, даволі шмат. Так, пачынаць гульню. Единица в мини. 1454. Повминим. Просто Макс, трейдер, TTF, подписчик деда Максима. И он там, может быть, раил тебе поглядеть, так это пройти. Так, я дома. Так, вспомнить бы, что мы робили 3-4 дзён тому. Ну, я, падаецца, быў у лакацыі. Як гэта лакацыя завецца? Тут ёсць у нас лакацыя руіны на озера Яочі мы былі. І вот я яшчэ там праходзіў улева, каб вярнуцца да нашай базы. І вось на базе я там збагрыў трохі грошай на якісь-то паляпшэнні і пагутарыў з шваньшвенем, дадаткова пагутарыў яшчэ з чалам, які прымае атруту, а павялічваюць табе здароўе. І яны яшчэ пасадзілі вось тут дрэвца, семя, ці семені, ці вось яны, тут вырасла вялікае дрэвца. Это украінскамоўны стрым, і спадзяюся, што я нічога дрэннага не зрабіў. Ну, калі зрабіў, то ніхто не засудзі. Нічога. А яшчэ тут фанчвейн дапамогай вось інструментаў нагенераваў, напраграмаваў нам змену лакацыі на дзень, ноч, там, дождж, там, падаецца, 10 осень. Ці тут ёсць такі прышпільны, можа базу налаштоўваць, як тебе падабаецца. Такой дождж. Дождж, можа, не трэба. Ось. Грама нейкая. Ну, да, цифровой сусвет. Такі. З абарыгенамі. Тут мы, карацей, усё пагутарылі. Як же спякотна. Калі гэта жара ўжо сыдзе. Трошечки. Так, шаншвенем мы таксама пагутарылі. І з Квафу таксама пагутарылі, але ў няго я набыўшы паляпшэнне транспутацыі жыцця. Вось, у меня зараз 210 патерков. Нужно будет штосьці прыдумаць, з гэтым рабіць. Hollow Knight таксама была тэхналогіяй крыху. Тэхналогіі у Hollow Knight. Ну так, там, падаецца, у тулсетах можна было штосьці пабачыць такое тэхналагічнае, але тут цалкам вось ёсць уклон, ну, мне падаецца, больш на якіх-то на тэхналогіі, на з міксам даусізму, з як гэтай восходняй гэтай усходняй культуры, і так далей, і так далей. А я памятаю, што там быў з лега боку быў яшчэ галактычны гэты цэнтр,
І то, що у нас є здольність розбивати щити, може дозволити нас пойти туди пробадяться трошки. Пишіть поглядім. Але можна було Говман ось пойти там, де її якби скончить, но ми так трохи зараз одним воком поглядім. Калі што, пойдем зноў у локацію, де вони виробляють енергію з допомогою жовтої жижі. Ось тут, ось бачите. Нам дозволяють пройти. Чую знову за 100 підписчиків. Дякую, дякую, бро. Ну, тягом кольки. Я, подається, починав навіть ну, гэтым займацца, наверное, год тому, у жніўні. Вось тягом года у нас атрымалася, што... Чаго? Атрымалася такім чынам, што хтосьці прыйшоў на канал і падпісаўся, але там можа не глядзіць. Вот тут щось якась 40 адбываецца, бачыце? Я, может, кудысьці не туды прыйшоў, мне зараз тут наваляюць. Все, гульня вылетела. Не, это какие-то жахи тут. О, прикольно тут, конечно, так зрабілі. Не просто локацию перейти, а какие-то вось кат-сцена такая интерактивная. 30 липня 2025 году действие, да. Кример не страшные, ну, кому як. Пишите. Заховалися. А у нас есть умения какие-то? Ой. Это не ту кнопочку натисну. А у нас 0. 0-1 умения. Здольності. Зараз ще одним воком поглядім, там далі пройдем. Так, танчики, пан Незнарок. Я забувся эту реч, подається, включить. Почекайте. Що я чомусь не чую. Треба, подається, перегрузити voice mod. Зараз. Чинка зроблю. Що він не так, коли він на напрацованому скріні, не заўсёды ён потім після стріму працює добре. Попробую перевантажить. Ось FNAF і Outlast страшний капець. FNAF ніколи не гуляв, мені не подобається. Мені так само жахливо такого гулять. Так, дайте я погляджу. Чи ось тут щось. О, гук єсть? Гук єсть. Вишнавань, дякую, пан Незнарок. Так, що там було у нас? У нас був Ерік Денс, так? Прям Ерік Денс. Спробую знайти хутенько. Ну, зараз повинна уже працювати. А тут жижа, короче, здесь, ну не жижа, а кристаллы гэтые червоные. Червоно-чорные. Глядите, я могу на далее проходить. Поэтому пока нема какой-то проблемы. Але просто я не упевнений, что я хочу ось сюди ось на кшталт приходить. Ой! Просто може покулерновато сюди йти. Трошки.
Забілося. Забілося, знайшли таємницю якусь. Так, як то ви мені тут кажете, що я... Блін. Я все тут зараз загину, подається. Короче, ти вирішив сьогодні гэты усі накоплені зефірчики на гэты час забрати собі. Тим більше, що кошти зменшилися. Так, Амаль застрибнув. Згуляємо, коли у радіонот з білорусами. О, добре питання. Коли ти народився на 100 місяці, отказ ні. А коли у 100, тоді так. Тому, ну, невідомо. Короче, треба, щоб хлопці там, подається, у них був час на гэта. Чомусь лянотні якісь. У 100? Ну, тоді отримується, що ответ так. У гэтым месяце. А, у тебя ж да, у тебя ж у пан Лепс, у тебя же будет день народзін, да? Что будут, если уже были? Наверное, уже были, потому что ты мне казал, что там мы глядели по соседкам, что ты ходил... А, будешь... Ходил гэты... У тир, да? Як подарунок, мне подается, был. Уже пройшов год, як почав стрімити. О, так видатно. Датна січ, бро. Так, але то старий був подарунок. А, вядомо. Мне колись даровали... Я, наверное, так згубіў некалькі падарункаў, калі на самой рэч там былі такія падарункі, як на скаладром мне калісьці сябар падараваў. Я не схадзіў, бо я не вельмі як бы фанат такога. Ну, канешне, ну, цягам, калі ты там быў бы на гэтым скаладроме, тебе было бы, ну, як бы ўсё роўна, але я вельмі моцна баюся вышыні. У меня есть страх вышыні. Ну, і карацей, я яго так і не выкарыстаў. А яшчэ быў падарунак якийсь-то, таксама жонка давала сертыфікат на музычную краму, і я, калі з'язджаў з Беларусі, я яго не паспеў выкарыстаць. Запамятаў. Ну, і таксама там, ну, не вельмі... Ну, не самыя танныя грошы былі тады. Вось так, але стары, з мінулого года сертыфікат такая рэч, якую да апошняга расцягваеш. Ну, гэта праблема з гэтымі сертыфікатамі. Ты такі думаеш, о, там есть сертификат, там, ну, трэба схадзіць, а потым час так хутка прилетеўшы, ты у апошнюю хвіліну ідзеш, потым, ну, калі памятаеш пра яго. Так. Давайте тут трэба просто разблакаваць. А як тебе, дарэчы, у тіры? Ты распавядаў, што даволі клёва, што зброя там даволі, ну, у добрай якасці. Я ў сваім жыцці толькі страляў у даваеннай падрыхтоўкі. А не, хлушу. Не толькі праз пнеўматычную гэтую пулькамі даваенную падгатоўку, а яшчэ нам давалі 9 пацерак на ваеннай кафедры у Мінску з якогось АК модифіцыраваного пастраляць. Гэта была вельмі хуткая і вельмі, як бы, такая рэч просто. А у сертыфікацыі толькі адзін пісталет супаў. І тебе далі яшчэ помпавік, яшчэ, да, гэта дубальтоўку ці дробавік, як вам кажаце, я не знаю.
Ну, так это пашчасціла. Я апошні раз у ціры быў, калі адпачываў у Балгарыі з бацькам у 2016 годзе. Ну, такі файны, Альсей Жабро, у тебя таксама ёсць якісьці вопыт страляніны. Файна. Ой, я не забыл прочитать, что это было. Чать квафу. Блин, а где? Портрет кульнускага бессмертнага. Салярійскі артефакт, яго можна падараваць швэншвэнні, падзейкуюць цяс старадаўняя акрылава карціна зображае бессмертнага, які з'яўляецца шасталіцця і заўжды выглядае аднолькава. Цікава. Ну, як заўсёды такія рэчы мы швань-шваню з багрым, он там зараз разбярэцца, што з іх рабіць. 2 пісталеты Springfield, Harmony XDM 3.8, Glock 17 Generation 6, R15 под LR22 і помповик Benelli M4 Tactical. Ну, не халера собі там. У них зброя. Цікаво, що може в Білорусі так само там ось. Може гэта больше там до армійська, до американської подається якоїсь, да, там. Все гэтыя ось зброі, модифікації, типа доната, я не ведаю. Помповик шокований. Пришпільно. Наверное, там есть гэта отдача якась. Раздача, отдача. Дайте на мапу погляджу. Ну мы просто ось пробіліся таким чином. Раз гэта ўсё. З помпевікоў адчуваецца магутнасць і на мішэні дзюры такія. Блин. Файна. Тут можна? Тут нельга. Да, пашліце, можа гэта захаваемся, бо зараз памрэм. Але я ж у Беларусі пачынаў займацца практычнай стральбой IPCSC. І 4 гады быў членам стралковай асацыяцыі. О, не халера сабе. Прышпільна. Цікава, ёсць ли такія стралковыя сітуацыі зараз? І ў гэтай стралковай сітуацыі там такая сама зброя была, ці лепей, ці... Я не ведаю, гэта як так можна параўноўваць. Блин, ну прышпільна. Прышпільна, што цікава на самой справе, калі можна пайсці пастраляць. І гучна падаецца все роўно. Беларусі ёсць, але я не падтрымліваю больш з сельцамі адносіны, но мне трэба рабіць літоўскае пасведчанне. Всё, зразумела. Зразумела. Чуть лагічна. Польша таксама ёсць. Ну можа хтосьці мне калісьці падаруе. Ой, я забыў уже, як тут парировать, што рабіць. Короче. І навошта сюди прийшов? Я розумію, що цікаво. Декараці, калі ціру у любой краіне свету падтрымліваць асацыяцыю, то там без інструктара бярэш зброю у аренду і набой і ідзеш страляеш. Береш. Так тады на Кіпры стралялі некалі. А гэта трэба якісь ўзносы плаціць, як падпіска, як кожны месяц ты туды грошы, каб яны падтрымлівалі тыры, там набывалі набойчыкі з зброі, там глядзелі. Так гэта працуе? Ау.
Я правильно разумею, калі наносіць урон і каб вас аднавіць, трэба пакурыць. Да, трэба будзе папаліць люльку. Тут такая вось механіка аднаўлення, калі ў Сілсонге гэта было. Ты сканцэнтраваў сіл, шоу. Тут трохі інакш гэта працуе. У Беларусі, калі мы вучыліся стрэлбе, тады якраз адліга была і быў клуб з цывільных аматараў. Ой, што гэта? Меня просто испепелили у пепелища, вы бачили? Блин. Тому я не хотел туда вести. Добро. Не, просто я заўсёды думаю, что калі ты прыходзіш да тира, тебе, ну, ты там заўсёды там грошы там пачатку плоціш, аддаеш, каб там ось пастраляць, там інструктару, каб ён тебя навучыў усё гэтаму рабіць. А калі ты ў асацыяцыі, падаецца, ты уже, наверное, праходзіш інструктаж один раз, ты там уже навучаны, і тебе ёсць давер, ты там, наверное, справку ў наркаспансеры там бярэш ці дзесьці. Як в клуб, падаецца. Іспыт на карыстанне зброі ездзілі здаваць, здалі і удзельнічалі, ці як у гэтым у рыбалоўстве якомусь удзельнічалі ў першспаборніцтвах, а пасля спаборніцтва быў маш-шутынг. Што такое маш-шутынг? Это вы ідзе просто бярэце зброю, стаіце в полі і страляеце па ўсём, што бачыце. Трэба перад пачаткам курса. Блін, ну пашпільна. Чым толькі людзі не займаюцца, і файна, што ёсць такія. Ну, проста я ўвогуле пра гэта не ведаў. Ау. Жопа. Маршрутинг, дзе кіпа ўсякай зброі, купляеш патроны і страляй. Сапраўды весела, бо людзі вельмі прыязныя. Блін. Ну да, ну так. Думаю, есть прыязныя людзі, а есть людзі, якія прынцыпова там не ведаю. Накшталт, навошта табе зброя, калі ты не ўзброеных там, не ведаю, сілах, не, напрыклад, там захішаеш штосьці, ці як у Амерыцы, напрыклад. Ты заўсёды як бы, ну, гэтаму навучаешься, бо табе там у законе прапісана, што если хтосьці там, ну, можа ворвацца ў твой вялікі дом, будынак, то ты маеш на гэта права себе абараніць. І таму як бы гэта нармалёва карыстацца. У Беларусі я просто не ведаю, ну, типа, ну, просто як ты аматар, ось где вось падабаецца іменно ось. Калі зброя, калі вось адреналін, там, не ведаю, вось штосьці такое небяспечнае, але, в прынцыпе, там адтачваць вось як-то меткасць, трапнасць, да, там кудысьці да цэль, там хутка там збіраць, разбіраць зброю, разумець, як она працуе, як, в прынцыпе, потым на заданні, вось у рэдзін урнот хадзіць, напрыклад, разумець. Я зусім пацыфіст, але зброю люблю і ненавіжу, калі забіваюць жывёл просто так. Ну, вось, так. Я таксама тут на тваім баку з гэтым. Беларусі праз 5 гадоў клубу ўзносу можна было набыць адзін сертыфікаваны ў Беларусі пісталет агнястрэльны Walther P22. О, прикольна. Прышпільна. І такім чынам ты заўсёды мог, карацей, мець зброю, у тебя она полностью атрымліваецца, это легалізавана было, да? Так, я могу кудысьці збегчы? Што гэта такое? Трэба ось сюды біць, чтобы не пачаўся Армагеддон. А, гэта сейф-зона, я зразумеў. Так, а мне трэба забраць свае грошыкі. Ой-ой-ой. Блин, я пойду отсюда, падаецца, у адваротны бок.
Можа мне дадуць якусь здольнасць, чтобы я мог не вось гэтым займацца. Вяртайце меня сюды. Так, але там трэба сейф, і яе могуць забіраць на праверкі, гэтак як і любую зброю, як гладкарульную. На праверкі накшталт, што ты за ёй сочыш, или з таго, што ты як бы там её... Ты павінен там весці якісь журнал, што ты вось я хадзіў там у поле страляць там вось тады-то, тады-то, напрыклад. Таму яна там трохі там як бы паюзаная. Як яны карцеюць. Ну, або там нашлі пулі, там адпячаткі, там не ведаю. Пневматычна можна трэніравацца палашчэнне, даставаць, прыцэльвацца, перамяшчацца з ёй. Зразумеў. Карацей, калі такая баявая зброя, то ты можаш у сейфе её трымаць накшталт. Типа, наверное, для самаабароны ў хаце, можа быць, да? А калі пневматычны, то можна як бы і з сабой браць. Если я так правильно разумею. Гэта ўсё серьёзна, калі чалавеку УПС, то можна не баяцца, бо іспыты строгія. Ну і карацей там усякіх не дапускаюць, усякіх абібокаў да гэтага. Нельга, ну все, зразумеў. Вырывае вітанне. Стрым-струкі замест вітання. Уже 30-я пайшла. Выдатна. Як сам. Дзе зараз дома адпачываеш? Можа толькі ў скрынцы пакласці, ў багажнікі паехаць у тірці на полігон. Ну все строга з гэтым. Конечно. Жив здоровый. У полях толькі з пневматікі можна страляць. Дома адпачываю. Пневматика гэта калі, як разумею, гэта калі паветра, да, воздух. Типа там акумулюецца, ён ці я не так разумею. Баявая зброя, там ось, ну, сапраўдны патроны, порах, там кінетычная энергія, балончык ці аэрсофт газ. Ну так, выдаецца гэта так. То добра, нават траўмат не так проста набыць. Спачатку трэба праведацца ў псіхіатра, потым аформіць дакументы і ўсё нью-сейф набыць. Ну так, ці ж бро, бачу цудоўную камедію Крыстофера Нолана. Бачу, гэта які? Гэта пра Адысею зноў, ці штосьці новае? Ці Адысея гэта не пра Крыстофера Нолана? І кулькі. Разумею, да. Зараз, мне падаецца, зброя уже як бы такая, ведаеце, уже, ну, гэта застарэлы шлях, там уже, мне падаецца, забойства какого-то, там сама, ну, у якасці падаецца воін зараз, да? Зараз ось трэба ведаць, можа, дранаведанне якое, там, не ведаю, там, более advanced, што тебе дапаможа выжыць дзесьці і гэтак далей. Хаця, ну, заўсёды падаецца ў такіх выпадках ёсць навучанне, наверное, базавы. Каб ты мог, в прынцыпе, калі штурмавік ці гэтак далей, што тебе гэта зброя патрэбна. Так. Ведаць, чаго она складаецца, гэтак далей. Пачакайце, можа там можа прыйсці? Адысею. Ну так. Карацей, ты пад уражаннямі пасля прагляду гэтага фільма. Адчыняй. А я змагу парыраваць? Падаецца, не магу. Разбіць таксама нельга. Але ў церы, калі нейкі навічок, то крыху сыкатна. У нас на курсах была жанчына гадоў 55, дык яна на трэнце перад спытам бегала, аступілася і руля пісталета ў бок, людзі развярнуліся, распіўшы вухал. Дык наш інструктар яе маланкай прыціснуў пісталет. Блин. Ну вось я ось такого ось, ну, накшталт баюся, ведаеце, вось накшталт, тому што я баюся вышыні, вось такіх месцаў, бо, ну, людзі розныя бываюць, і дурныя, ну, не разумеюць, і заўсёды там, ну, для них, для кагосьці гэта хіханькі-хаханькі, типа, несур'ёзна, але так вось людзі, ну, якія, напрыклад, ну, накшталт
і машыны водзяць, да, там на вялікай хуткасці, не разумеюць свае, ну, адказнасці, ну, наконт іншых людзей, то есть не разумеюць, што ёсць іншыя людзі, што як бы жыццё яно такое сакральнае. І вось, ну, канешне, тут як бы зона такой небяспекі маецца, што туды націснуў, усё, і труп. Так, я таксама баюсь такого. Ну, і ты як бы разумны, а з неразумнымі і ўсё, і ты памер. Так, мне здаецца, што самае галоўнае гэта схадзіць да псіхіатра, каб маць зброю, а калі не пайсці, то не атрымаеш. Ну, вядома, трэба яшчэ нарколага прайсці, падаецца. Я дзяўчына сказала, што ёй норм, а я смяяўся за ўсіх рэчаў, тыпу як жыхары выспаў не ўмеюць грэсці. Ну, тут пра гэты, пра фільм, да, що там не ўмеюць грысці на гэта, на лоджычах водыць. Ну так, усе баяцца. Дурных туды не пусцяць, бо там даволі строгая у нас была праверка, але выпадак, ці можа патрон узарвацца, ці затвор разляцецца, там і тэхніка бяспекі заўсёды мусіць быць. Ну так, ну гэта як ведаеш, у скоках з парашутам падаецца, калі, ну, ўсё роўна ты там 99% паспяховых і нават болей, да, а бывае, што ты адзін склаў добра, а другі недобра, ну, в прынцыпе, гэта як бы поспех. А калі два адразу недобра склаў, то ўсё як бы прыляцелі да зямлі вельмі хутка. Карацей, мы можам, ну, мы невядома, дзе мы жывем, ці ў сімуляцыі, ці ў не, але кожны з нас можа памерці нават і ад кірпіча, мне падаецца. Ці ад хваробы. Окуляры, наушнікі спецыяльна ці берушы. Ну бяспека, ну так. Все равно будзе пашкоджанне на якісь, то все равно. Шок там псіхалагічны, там, ментальны. Абмеркаваць апошнія падзеі адбыліся, якія ўціры з псіхолагам, псіхіатрам. Ты амаль што не загінуў, гэта мог бы ты там быць. Ну і гэта можа свой адпечатак аддаць таксама. Ёпта. Можа я тут... Ой. А навошта вы тут все вышлі? Куды мне могли прайсці? Калі пасрацца. Галоўны ўбор жанчын нельга дэкальтэ і вольны строі, бо як кільц залеціць у дэкальтэ, ды пачынаецца. Ну так, літоўскі чалавек сказалі, што было такое, залетела, яна пачала вяршаць і руляй на панікі круціць. Во. Што гэта азначае, што жанчынам з вялікай памерам грудзей нельга увогуле даваць зброю, так? Ці вось трэба мець закрыты камбінезон на гэты выпадак, ці абсталяванне. Ну шмат нюансаў, карацей. Па Слуцку ёсць разлікуха, дзе ёсць пнеўматычная зброя са шарыкамі, пасля них капец больна. І гэта лічыцца небяспечным разлікухам. Мая мама там была і там не спадабалася, бо там можна вока лішыцца, калі стрэльнуць. Ну так, без нармалёвых усталявання экіпіроўкі, канешне, гэта ўсё рызыка. Я быў калісьці адзін раз на пейнтболе, калісьці быў на страйкболе. На страйкболе там увогуле балюча, бо там гэты мелкія снаряды, і яны прылятаюць і вельмі пякуць. Хаця і пейнтбол таксама, ну, оставляе следы. Куды я хадзіў? Куды хадзіў? Вось. Так што так. Таму лепей, не лепей, ну проста я каму як. Больш бяспечныя хобі усхваляю. Атоўка, там, шахматы, шашкі. Шырыкі розны бываюць, ёсць 4,5 сталёвы для балонаў, ёсць 6 мм пластикавы для airsoft. Так вось ёсць хардбол, ці гуляй стальнымі, там серьёзныя шаломы і абароны, ну эффект, конечно, жорсткі.
но затое ты бліжэй як бы і не загінаешься, або ўсё роўна падаецца гэта больш прыліў адреналіну для тых, хто гэтым займаецца, бо яны разумеюць, што калі прыляціць, то гэта будзе вельмі спякотна. Таму ты не проста там, ну, тактычна падаецца за вуглы хаваешся, там вы там навучаетесь, там не трапляць пад кулі, там. Гэта не просто там схадзіць, там бэм-бэм-бэм з рагаткі пастраляць. Рыны болей, бо ёсць жа стракболі не шчырыя гульцы, які ім патрапіў, яны не прызнаюцца. Во, мне ўвогуле такое не падабаецца. Вось у лазертэхе вось стрэльнуў, сістэма отработала, і ты і стреляй, не стреляй, але ты як бы загінуў. Все па-чэснаму такім чынам. А ў гэтых, ну, канешне, там на адреналіне можаш проста ў упор кагосьці там забіць. Ты прастрэліць, і вось скончыўся адпачынак. На днях пытаў у перакладчыка Hollow Knight Silksong, казаў, пакуль стаіць пераклад, здаецца, у канцы ці ў наступным годзе пабачым версію Hollow Knight Silksong. Ну, выдатна. Гульня не надта старая, таму попыт можа быць на яе. І добры. Ах ты ж. Сябака. Ой, ты що сейчас зараз заб'єш мені. Так, тікай. А я б хотів заховати свої гроші. Коли можна. Каратей. Стрей не старая гульня, Стрей? Я не пам'ятаю, може 2002 году про котика, який блукає. Мені подається не старая. Тягам подається 5 гадоў апошні. У пінболі мне сябар з метра стрэляў з цягню, калі я яго ўзяў у палон по факту, так у мяне сіняк недзе з-пад глыбокіх слаёў скуры сыходзіў месяца 2. Ну, а калі патрапіў, напрыклад, у якісь-то больш уязвімыя, гэта як перакладаецца, у больш так, ну, месца, дзе, в прынцыпе, было б яшчэ балючай і больш трэба было часу на ўстанаўленне. Ну, таму такой непрыемны, конечно. Так рабіць нельга, старая культавая гульня. Ссылка ўжо пасер'ёзнее, уразлівыя месцы. Гэта, да? Уразлівыя, ці уразлівыя? Уразлівыя, блин. У меня праблемы з канчаткамі. Трэба пачынаць кнігі чытаць ужо. Сваім ужо 32 гадам ужо пора. Каб узбагаціць маўленне да мовы. Ўжо крыгудна. Раю Караткевіч. Ну вось, мне таксама больш падабаецца. Ну, з пісьменніка, бо я калісьці чытаў Быкова, а там усё пра вайну. Лісей кар'ер чытаў, калі быў у універсітэце. Мало нават не дачытаў, але там ось таксама, ну, было б файна штосьці сучаснае пачытаць і, ну, больш разумных людзей, які цягам пісьменства, у них сказы, словы складаюцца нармалёва гучаць. Так, пачакай, ты показываешь, что тебе трэба націскаць? Я просто бачу. Ты не змяняешься. Не змяняецца. Не ведаем, што рабіць. Мне спадабалася, Леаніды ніколі не вярнуцца да зямлі. Ведалі, што у Саўку прымусілі змяніць назву, бо Леанід Брэжнеў быў, а Леаніды гэта метэарытны поток. Падабаўся Леаніды некалі. От земли. Что? Это, короче, потвор, Леонид, это метеоритный поток.
забаранілі таму што Брежнев, да, типа. Блин, если я правильно разумею, то накшталт такая цензура была вялікая. І як бы дурная. У майго знаёмага ютубера ў 2027 годзе будзе ДММБ. Это не Яська? Я не памятаю. У нас быў які стрімер, які пайшоў у гэты. Я калі прыходзіў, ён сыходзіў у армуху. Велька гаспадар, можа ён, а я не памятаю, як завуць. Таму у школе роман называўся «Нельга забыць». Нормальная назва. Нормалёвы. Але зараз я чуў, Караткевіча цалкам выдалілі з школьнай праграмы. Ну, гэта они, канешне, нарабілі спраў. Всё гэта ім аукнецца, всё як бы вярнецца. Не першы раз нас всіх закатваюць у асфальт. Мы все восстаем из попелу. Хутка дадуць романы про СВО. Блин, мне вельмі цікава, что там они будут писать, и мне просто я бы такое набыў бы, просто як бы глядзеў. Ну, як яны все гэта перапісваюць, гэту всю гісторыю. Просто калі мы навучаліся, да, я не ведаю, я не памятаю, что было так, ну, моцна, в принципе, якийсь-то вось пункт гледжання на вайну, ён там быў перароблены, і таму зараз вось, ну, калі ты так рефлексуеш, калі там давалі тебе сусветную гісторыю там пачытаць, і там гісторыю пра Вялікую Адчынную вайну, ну, там як бы былі тыя вось там героі, напрыклад, да, там вось падзеі, калі там стрымлівалі там ворага, там брэсцкай крэпасці і гэтак далей, а зараз вось глядзіш у параўнанні вось з гэтым СВО, ты такі думаеш, блин, ну напишут яны там, что быў там вось чал якийсь, не знаю, у турме, напрыклад, да, там же вось была мобілізацыя калісьці там з турмы яны праводзілі, щоб вось быў такі чал, там ён там вось там-то загінуў, там не ведаю, там, таму што ён не там захішчалі там свае там рубежы, ну карацей гэтак далей, і напішуць, што ён там такі там, не ведаю, герой, што ён там, калі там было акружэнне збройнымі сіламі ўкраіны, ён падарваўся там, не ведаю, гранатай, і таму яго трэба вось памятнік там рабіць. Ну блин, ну якась-то хуйня. Прабачце мне. У меня 90-х былі гады, калі вучылі гісторыю без прапаганды, але як я скончыў школу, ўжо прапаганда вярталася. Вось, ну, падаецца, тады, калі я навучаўся, тады там, ну, павінна была быць прапаганда такая, вот, ведаеш, што ты такое чытаеш, тебе там не вельмі шмат гадоў, ты, карацей, тебя там настаўнік штосьці тебе распавядае, настаўнік сам не разумее, што там напісана ўвогуле. Было гэта сапраўда, не было гэта сапраўда, напісалі гэта якісь гісторыкі, напрыклад, ну, там, як партыя сказала напісаць, напрыклад, тую гісторыю, так яна і была і напісана. Хто герой, а хто падлец і гэтак далей, карацей. Вось таму верагодна, што ў мяне дзесьці, в прынцыпе, ёсць не тое, як бы, разуменне той гісторыі, якое яна сапраўдна, да і падаецца, ні ў каго няма. Таму што як хтосьці казаў, ну, што гісторыя павінна быць як-то, ну, гісторыя суб'ектыўна, і яе трэба рефлексаваць з розных бакоў напісання там гэтых сведкаў, да, які хто там, вось, напрыклад, у Нямецчыне там яна па-свойму напісана, там, ну, узор на падзеі, там, вось, калі там, да, чаму гэта адбылося, чаму так сталася, там, ну, на гэтак далей, у Радзянскага Саюза быў там іншае там разуменне, да, там, ну і трэба, падаецца, вось браць гэта ўсе з розных істочнікаў, рэфлексаваць, там, спрачацца і, в прынцыпе, разумець, што
вось гэтыя рэчы ўсё роўна дрэнныя, што вайна гэта лайно, што в прынцыпе да гэтага вось прывяло таму, што вось такія-то падзеі, можна ли б гэтага было там пазбегнуць, ну як-то так, вось задавацца іменно вось так, а не тое, што былі такія-то падзеі, вось мы там факты свае якія-то на бумагі гэты зрабілі, а вы ну, сінтэрпрэціравалі з нашага боку, як мы жадаем, як палітыка партыі гэта зрабіла. І гэта як бы існасць. Так, ну глядзі, з 1992 по 1995 была самая вольніца, гісторыя была нейтральная, падручнікі сумны, але наш настаўнік рабіў стендапы і расказваў, усё гэта было файна. Ну, так і патрэбна было. Вітанне, Паладзін. Як справы? Як майся? Віншую з чацвергом. Заўтра будзе пятніца, а потым будзе ўвогуле выходныя. Вось, таму, сёння чылім. Ну, сапраўды. Вось, я... Ну, карацей, канешне, гэта як бы такое сабе, ведаеце, ну ж... Лічыць дні тыдня, там, напрыклад... Мне вельмі файна падабаўся чэлендж, калісьці там дзяўчына рабіла, а потым, ну, шмат хто рабіў, типа, я хачу пазбегнуць гэтага жыцця ад працы да працы, і я буду там рабіць пасля працы, ведаеце, там, всякую ахінею, каб пачуць сябе, як гэта завецца, жывой істотай. Вось, таму там людзі кажуць, што я ось сёння у панядзелак іду ў бар, у аўторак я іду на параплане летаць, у сераду я не ведаю, конечно, як адкуль бяруцца сілы у такіх людзей, кудысь у лес, ну і гэтак далей. Так, я калі быў настаўнікам у школе, раз папрасілі замяніць урокі гісторыі ў 10 класе, а там дачка завуча вучылася, а там тэма пачатак другой сусветнай, і кажу адразу дзецям, заўсёды ўсё аналізуйце, уключайце логіку, што вы думаеце, больш мяне не прасілі гісторыю замяняць. Вось, они всё разумеюць, бачиш? Просто, калі вы разумееце, што гэта так працуе, ну гэта вось проста не пра шчырасць, падаецца. Эгісамам. Карыстаць такой эгісам. Epic Games, падаецца, да? Можа быць, платформа. Там капчык на две асобы раздаюць. Две асобы гэта толькі жонкі гуляць. А які капчык? Я пайду на сваю тэлеграме, гісторыя гэтага зручны інструмент прапаганды, ну, зразумела. Epic Games Store, ну так, я зразумеў. Так, а што тут націсну, хоць хутненька там пагляджу, не ведаю. Гэтыя гледачы, падаецца, шыроўна тут мы так не так моцна пасуемся. Вывер Hit Together. Я щось такое памятаю. Гэта... яны за фрі даюць. Ладно, можна набыць, я заўсёды прыхожу на Epic Game, там, яно мне там пыліцца якісь-то вось гульны, що не за кошт. Таму націснуць лінку, взяць себе ў аккаунт заўсёды можна. Дзякую, Паладзін. Вось, калісьці, можа, калі ўжо будзеш стары, можаш сябрам пагуляць ці жонкай. Я, мабыць, да канцы тыдня перакладу да сярэдзіны меню гульні Crysis Remaster. Файна. Шмат працы у тебе, карацей. Сееш броляка ўвогуле у тебе у гэтым коледжы справы. Сёння там нармалёва. Ці пачакае, ці можа зараз у тебя ж, наверное, канікулы, да? Верагодна. Так, не забивай. Все. Все сошлося, разумею. Ах ты ж... Чорт. На що ми сюди вуглі пайшли? Мені падається, можна було там сісти.
Я уже тут загаварыўся. Тут можна было там прайсці адразу. Что у той локации, где мы бачили Гофман, и где мы сошли вниз, там, наверное, просто будет дирка. Якаясь. Там я зрабіў бы з яе факультатыў абавязкова без адзнакаў, бо ў Беларусі гэта жах. Я то выкладаў геаграфію, а там былі саўковыя гісторыкі, якія неслі ахінею пра савецкіх лётчыкаў, якія вінтамі знішчальнікаў рубілі головы нямецкім коннікам, пра бамбардзіркаў, які маць небёс скінуў рукавіцу з запіскаў на дворак і іншыя ахінеі засіралі дзецям головы ад пачатку, што Польша ў 20-м годзе на СССР напала не наадварот. Блін. Романтики, я не ведаю, драматургі, дрімеры. Можна вось такім людям пайсці, вось, ну, было больш карысці, калі б яны там творы, падаецца, напісалі, бо так мы разумелі, што гэта вось аплод чаго чысці фантазіі, а не вось пра тое, што выдаеш ты гэта за факты. Бо, канешне, гэта узмацняе сімвалізм, калі там пішаш, што хтосьці з голымі рукамі, кагосьці там, не ведаю, перамог, там накшталт ось каких-то кінакартын ты там вось можаш ужо пісаць там пра гэта ўсё. А не пра тое, што гэта кроў, кішкі, загінулай судьбы людзей, што гэта гора, што ты там згубляеш свой час просто, ну, на гэты сімвалізм, там, гэту мясарубку людзі страчваюць жыцці. Навошта, да? Каб што. Пісалі пра попадэнцаў раманы, а не дзецям. Ну, ось, да, пра тое кажу. Такі гіперрамантызм вайны. Ну, типу так, што ну, цікава, і гэта ёсць якаясь карысць, напрыклад. Ну, блин, вайна ж гэта ж капец дрэнная рэч, бо яна нічога не производзіць. Яна ось, ну, як, ну, ты будуеш бомбы, береш сталь, береш там, я не ведаю, ну, гэты выбуховыя там гэтыя ўсе якасці смесі на гэты конт, робіш гэтыя бомбы. Нічога, ну, полезнага для чалавецтва, для людзей. Не там навуковае даследаванне там балезняў, там, не ведаю, хто памірае, там шмат хто кожны год. Можна было такія грошы там вось на гэта все там закінуць, на школы, на будаванне інфраструктуры, напрыклад, на мяккую сілу там на гэты конт. А так гэта просто вось кроў якаясь там, ну, працей, просто з гэтага няма ніякай карысці. А потым там сіроцкія сем'і, гэта ўсё пачынае па колу ісці, напрыклад, там крымінальныя гэтыя там усе шляхі, там, ну, карацей, жудасць. Жудасць, карацей. Так, хоць па факту гэта бруд, жах, смерць, гора, асабліва цывільным. Ну, калі табе няма куды дзецца. З аднаго боку заб'юць, з другога балансуе. Калі падглядзеў магілкі маіх прадзедаў, ёсць магілы з 1944, дзе 44-гадовы бацька і 20-гадовы сын загінулі ў адзін дзень. І жах маці і жонцы. Ну, так. Ну, да. І, канешне, жах вось, ну, у выпадку, напрыклад, сучаснай вайны там в Украіне, ну, людзі абараняюць там сваю зямлю, ну, прынцыпова, да, напрыклад. І ў них няма як бы такога вось выбару на гэты конт, бо если ўсе збягуць такім чынам, там, да, там, не ведаю, то гэта вось просто вось акупацыя там і знішчэнне там этнічнае. Але хочуць ли людзі ваяваць з боку там захісту сваёй радзімы? Ну, хутчэй за ўсё не. Яны больш, падаецца, хацелі бы з сваімі сем'ямі там у бары сядзець, там, не ведаю, там жыць сваё жыццё, будаваць там жытло, строіць бізнесы, там, не ведаю, адпачываць, глядзець сусвет. Навошта ім гэта ўсё трэба? А камусь, ну, а так усе гэтыя праблемы там, ну, Расія кажа, што мы там
ну, мы там убагаціліся настолькі, у нас там дастолькі шмат ресурсаў, што мы не можам там у космосе там дзесьці перамагчы, ці дзесьці там, я не ведаю, зрабіць там прывабную краіну для жыцця, каб просто мяккай сілай там, ведаеце, там, ну, не ведаю сказаць, типа, вот у России там добра, не толькі ў Маскові, но там у іншых там гарадах, прыязджайце, там да людзей ставіцца з павагай, там, не ведаю, міжкультурная, там, не ведаю, там, ну, калі там няма ксенофабізма ніякага, не расізма і так далей, так там же так столькі шмат праблемаў, что они такие скажут: "О, давайте мы пыль в глаза кинем, просто почнем там войну, и все будут концентрованы на этой войне, а нас будут не шапать". Ну, короче, блин. Так, дайте трохи промотаю, то я тут меня зараз понесе з гэтага. Каласы па серпом змянілі на іншы твор, яго не могуць прыбраць, гэта як адзін з найвялікшых сталпоў, вітаночкі сталпоў без літа. Ну, добрый вечар. Вёску моей бабулі 43-м абрабавалі бандыты з лесу, партызаны пасадзілі старасту на кал, а нехта данёс у камендатуру і прыехалі зандаркаманда і спалілі вёску, хоць людзей не забівалі, накіравалі ў лагеру Слуцк. Конечно, як жа яны пакінуць, дзе ГГ змагаецца за акупантамі з Маскові, дзе любоў да ўсяго родного кожнаму радку. Калі так сплеты некаторыя сучасныя пісьменнікі, праглядаючы сучасныя падручнікі, спецыяльна прыбіраюць творы класікаў дзе таго, каб свайго дадаць. Добры. Ну так. Карацей, мы, падаецца, ўсё добра разумеем. Просто нам не трэба мімікрировать. Ну, карацей. Ну, напрыклад, мне, напрыклад, пану Лепусу. Так, ладно. З нашым, як бы, ну, мы, як бы, чэсны самі сабой і глядзім на падзеі аналітычна. Мы сябе не падманваем, мы не толькі глядзім, напрыклад, на адні якісь істочнікі інфармацыі, ну і з многіх, са шмат бахоў. Не трэба казаць, што там, типа, это, ну, карацей, гэта просто лагічна, мне падаецца. Ну, цяжка упіхнуць у якісь-то вось больш навуково-інжынерныя прафесіі. Калі, конечно, вось навука на вось накшталт, если она частная, то ты, ну, тебе трэба, ну, цяжка якісь-то вось ідэалагічныя рэчы усунуць. Але калі, конечно, гэта вось, напрыклад, навуковая там праца, калі яна ўся залежыць ад, прыклад, ад дзяржавы ці, ну, накшталт там іншай сферы там жыцця, калі ты 30 плюс гадоў там цябе, ну, ты разумееш, што цябе заробак плаціць якаясь вось эфемерная істота у відзе дзяржаўнасці, і ты пачынаеш вось казаць: "Вось если бы не дзяржаўнасць, то я бы там гэтым пад забором бы ляжаў, і ўвогуле я нікому бы быў не патрэбны". Так, звязана калядуса хацелось пабраць, здаецца, на каляды к сыну хацелі прыбраць, бо не актуальна. Ага. Ведь я ўсё жыццё са школы не мяняў сваіх поглядаў, не ўступаў БДСМ, з 1900 як адносіўся да сам ведаеце каго такі дагэтуль, але добра, калі людзі мяняюць погляды з праўладных на нацыянальныя. Ну так. З цягам інтэрнэту, падаецца, мне падаецца, мы ўсё больш, ну, ідзем у накірунку самааналіза і рэфлексіі, ну, потому што шмат інфармацыйных потокаў ты, падаецца, можаш аналізаваць. Калі бы гэта было у закрытай коробачцы, вось тебе даюць там часопісы, паперы, там ТВ, напрыклад, да, кажуць, напрыклад, твоё наваколле, там у них свае гэтыя ідэі, і яны, в прынцыпе, могуць вось накіроўваць, ну, канкрэтна ў якісьці бок. Но зараз, ну, вось з інтэрнэтам, мне падаецца, гэта, ну, трохі прасцей, карацей. Ну, мне так падаецца. Ты не можаш безжалезнабетонна сказаць: "Вось чытайце вось гэта, і вось гэта як бы праўда". Канешне, ты можаш гэта даваць, в прынцыпе, но ніхто не можа табе, ну, як бы цягам забараніць карыстацца іншымі сведкамі інфармацыі. Конечно, зараз ідуць у гэтым накірунку, там накшталт як у Севернай Карэі, там свой там ізаляваны інтэрнэт, у Кітаі, напрыклад, у Расіі зараз ідзе ў гэтым накірунку, таксама ў Беларусі, там замядляць сервісы якісь, і так далей, гэтак далей. Но
будзе тады трэця мировая вайна за рэсурсы, дзе тым, хто ў закрытай сістэме скажуць, што усе беды ад тых, хто не ў закрытай сістэме знаходзіцца ў цывілізацыйным свеце, і нам трэба вось, каб мы выжылі, каб мы там на свая вось рэлігія там, не знаю, Кім Чен Ін ці іншы якаясь, да, там, што у нас сваё разуменне, што ёсць там культ чалавека, які кіруе якойсь-то там тэрыторыі, да, там, што ён багападобны чал якийсь-то. Ну і зараз мне падаецца, усе краіны, якія, в прынцыпе, вось пачынаюць замыкацца, яны проста пра гэта, не пра культ якийсь-то, вось. Трэба слепа о штосьці увераваць. Але бывае наадварот, на жаль, ну ўсё ёсць людзі, якія лёгкі падаюцца прапагандзе, гэта нават з Трэцяга рэйха пайшло, калі хроніку паглядзяць, але ж тады было людзі з уласнымі непахіснымі поглядамі. Вядома, але я кажу, што людзі, ну вось тыя, у якіх пакласці, напрыклад, сказаць, што у нас там клёвы там шлях, да, напрыклад, там, ну, типа, дзякуй там Богу, там, нашаму кіраўніцтву і гэтак далей, бо если б не кіраўніцтва, там нічога гэтага не было, мы бы там хрен солью даедалі, да, на гэты конт. Калі пачынаюцца праблемы з эканомікай, калі пачынаюцца праблемы, адкуль узяць грошы, калі пачынаюцца праблемы накшталт там параўнанне там вось з тым, што як іншыя людзі жывуць, да, на гэты конт, пачынаецца вось гэта рэфлексія, і мне падаецца, гэта будзе або либо перакананне ў іншым, або, ну, калі ўжо чалавек з такімі ўзглядамі, то это не кажа, што ён, в прынцыпе, будзе ну, железнобетонна ісці, напрыклад, ну, на якойсь-то там кудысьці, ну, адстойваць твои гэтыя ўзгляды, потому что мне кажется, хто можа аналізаваць, ён больш аналітычна можа дадаць карысць у руху якому-то дэмакратычнаму ці яшчэ, ну там, не ведаю, там яшчэ паняцце там меншынства на гэты конт, яны больш эфектыўна працуюць, то есть яны больш эфектыўна прыносяць там ідэі, там самаарганізоўваюцца, робяць гарызантальныя сувязі, то есть яны такім чынам перамагаюць. Але калі я спілкаваўся, напрыклад, вось там з аішкамі, да, там, напрыклад, там накшталт вось, з'яўляецца ли, например, сістэма кіравання ў Маскве эфектыўнай, да, бо у них цэнтралізованая ўлада, вось у Маскве ёсць там усе рэсурсы, яны там забіраюць, а потым іх перанакіроўваюць там у свае там гэтыя вобласці, рэспублікі і гэтак далей. Было бы больш эфектыўна, калі б, напрыклад, там не было цэнтральнага кіравання, но а было там месцнае кіраванне, ці магло бы месцнае кіраванне хутчэй рэактыўна на якісь-то праблемы там жыхароў рэагаваць, і, ну, гэтак далей, і гэтак далей. З аднаго боку, калі ў цябе цэнтральны штаб, то ты, в прынцыпе, ну, каардынаванасць она павялічваецца, нежели калі на мястэчках там, калі якусь-то праблему пачынаюць вырашаць, яны не пачынаюць вырашаць яе сістэмна, а пачынаюць вырашаць, там, не ведаю, там, ну, на кшталт з боку асаблівасцей, якія не могуць паглядзець там, ну, на гэтак далей. І што эфектыўнее, ну, тады зараз пытанне. Працавок маўчу, тыповы прыклад Паўночнай Карэі, дзе 3 пакалення выразалі іншую думку, іх атрымалася так вельмі слабы супраціў, так знаходзяцца знешнія і ўнутраныя ворагі 5-й калоны. Так, знешныя і ўнутраныя ворагі 5-й калоны. Ну, калі, да, заўсёды хтосьці вінаваты, ну, у якіх-то, да, там, перанакіроўваць. Гэта не мы дрэнныя, а хтосьці іншы. Ну, вы уявляеце сабе, як людзі ў Севернай Карэі ўвогуле жывуць. Типа, яны, для іх, вось, сістэма рэальнасці пабудавана такім чынам, што ў них ёсць такі ж чалавек увогуле, там ось такая ўлада, што там, в прынцыпе, у яе нельга ніякім чынам усамніцца. І ты не ведаеш пра сусвет увогуле нічога. Не ведаеш, што там, не ведаю, там, пра тэхналогіі, пра кейс, пра запуск
ракет падаецца, там не ведаю, пра навучэнне якоісь. Жах. Потым, ну, гэта вось праблема вось рэлігіёзных фанатыкаў, да, на гэты конт. Калі ты зможаш чалавека вось просто такім чынам пакаленні пратрымаць у такіх вось становішчах, ну, ты скажаш ему во імя вождя ісці кудысьці на смерть на вайну, яны там, ну, і у них не будзе сумневу, што яны робяць штосьці, ну, накшталт там карысці, да, там, ну, і пойдуць там забіваць там іншых. Бо у них просто гэта як бы на генетычным узроўні ўжо будуць узбудаваны. Сусвет ніяк так не вырашае гэта як праблемы. Ну, падаецца, пакуль не вырашыць. Ау, посраки не надо. Давайте, хлопцы, вы не будете меня забивать. Я вовле не ведаю, що навошта я сюди прийшов. Здається, я хотів там десь буде локація, де можна ще до Гофмана прийти. Это жах, и я не могу это уявить нават. Ну, так. Ну і верагодна, да, там прийдеться, ось ми прийдемо до той кропки, коли, ну, сапраўды буде Третя мировая война, де люди з іншого боку, ось більш вольні, будуть просто обороняться от такого ось нападу за ресурси від іншого боку. Типа, ну, і знов пойде там ось кшталт там ресурсів, там гонки в узброєння, так далей, бо гэта може бути просто логічний там шлях чоловічства ходити по гэтому колу таким чином. Ах ты ж. Все, файн. А есть тут здесь можно заховаться? Самое крыўнае, что чалавецтва не засвойваў урокі гісторыі. Ну тут я пагаджуся, але мне здаецца, што мы ўсё роўна рухаемся трохі ушлі, ну, калі раней, в прынцыпе, войны былі просто, ну, па ўсей зямлі, напрыклад, да, ну зараз гэта больш лакалізавана, напрыклад, войны. Ну зноў бітва за ресурсы і так далей, там чыя дэмакратія там лепей, там, ну, гэтак далей. Але, ну, па тренду, па тэндэнцыі, ну, здаецца, што дзесьці гэта ўсё роўно вырашыцца ў якісь-то такі, ну, я вельмі спадзяюся, што калісьці будзе, ну, вельмі вольны свет, дзе ўжо будуць карпорацыі там кіраваць, там, не ведаю, якім-то чынам. І, ну, або прыляцяць іншаземныя, іншапланетныя істоты і навучаць нас, як гэта сумесна з боку, ну, воевать уже супраць іншапланетных ворагаў, каб нас, ну, прынцыпова не знішчылі. Мне падаецца, калі будзе уже, если прилетять уже іншапланетяны, то мы ўвогуле адразу як бы прайграем у гэтай вайне, бо у них, калі они до нас уже долетели, то гэта кажа, што у них тэхналогіі настолькі ушлі наперад, што мы просто не зможам нічога ім процівапаставіць і не просто рэсетнуць жыццё на зямлі, мне падаецца. Ну, там не тое, каб зусім не ведалі, што адбываецца, бо шмат у кого ёсць сваякі ў западнёўнай Карэі, з імі можна на мяжы спаткацца, кітайскія мяжа ўвогуле дзіравы, нават з карэйскага боку. Там кантрабас цягнуць, у тым ліку інфармацыю, напрыклад, заходнія фільмы на флешках, да? Прайшло 100 гадоў і зноў вайна, і тут ты пожывеш з думкай, што вайна гэта проста штодзённасць. Ну так. Можа просто, ведаеце, генна, просто на генным уровні есть людзі, якія вось ваяры, ім трэба вось ваяваць, вось просто ведаць там маскуліннасць, там вось быць альфай, казаць, што наша там я такі сякі тэхнакрат-эксперыментатар, вось, і таму гэта просто непазбежна, бо просто слаі гэтых
нема механізмаў як бы прывенціць такіх людзей да ўлады просто заўсёды такія людзі просто яны атрымліваюць улады, а пацыфісты як мы, напрыклад, яны такія просто круцяць вось пальцам у віска, не ідуць у канфрантацыю, потому што не разумеюць, што гэта будзе якія-то высілкі на гэта траціць і няма ў гэтым якогось там такога сэнсу. Ну і так яно адбываецца там, ведаеце, просто няма тэхнічнага механізма як гэтага правенціць. Казаць, што вось грамадствам, што давайте вось больш ніколі не будзе там такая-то партія, там не ведаю, правых прыходзіць да ўлады, бо потом пачынаецца праяў гэтых шыфт гэтых мазгоў, што мы потом прыходзім да таго, што мы якая-то больш роўная нацыя, ну і пачынаецца гэты геноцид іншых народаў, карацей, вы ведаеце. Але як у Саюзе па кухні лепей нічога не казаць, глядзеў нядаўна за вопратку заходнюю 5 гадоў лагераў за відэа з паўднёвай смяротнае пакаранне. Ну так, але ж немагчыма сказаць, што яны там увогуле на іншай планеце жывуць, у сэнсе спаткацца. У паўночнай жа прывязаны ўсіх усё да сваіх месцаў пражывання, калі нехта ўцячэ і не будзе злоўлены ў Кітаю, дэпартаваны назад усю зямлю ў лагеры. Там же сортнасць людзей яшчэ ёсць, калі ты іншадумец, то нікуды табе няма шляху. Толькі калі ты паспрабуеш, падаецца, у паўднёвую, паўночную, паўднёвую, да, Карэю бегчу. Ну і тебе не патрапяць на мяжы, там, потому што там страляюць звычайна. Так, але я яшчэ лічу, што шарыць там прыкарытны больш, чым просто селянін. Так, а я магу дзесьці взять там сабе... Опс. Калі людзі згінаюць, нават бачыце, там ад выбухаў, ад талісманаў мне нават даюць трохі здароўя. Так. Це нават чуть не загінуў. Нема шляху табе ў тваім родным за 3 пакалення гэтым каставасць змяніць вельмі цяжка. Там нават 2 гадовых дзяцей у лагеры накіроўваюць з бацькамі, які раштрафіліся. Гэта ўсё вось гэты эквілібрыум там увогуле адбываецца. А сусвет весь просто назірае такі, ізалявалі накшталт, да, у них там зброя, да, у нас сваіх там праблем хапае, чакаем пакуль гэта, ведаеце, там нарадзіцца, калі праблема просто уже будзе непадкантрольная. Карацей, ніхто гэта ніякім чынам не вырашае, а просто гэтым карыстаецца. Вось, напрыклад, такіх войнах каля супраць Украіны, канешне, вельмі файна. Блин, дайте, где тут на мапе, куда их сходить? Ось там дырку. Блин, там я не добегу. Карацей, нам всім пашчасціла ввогуле нарадзіцца ў Беларусі, я вам кажу. Увогуле ў Еўропе, бо мы маглі нарадзіцца у такой дупе, што мы бы не зразумелі бы на кшталт нашага жыцця, нашай свядомасці, што мір быў бы па-іншаму, напрыклад. Таму, можна было б нарадзіцца і чарвячком, в прынцыпе, добра пражыць сваё жыццё. Як казаў класік, кожная нацыя лічыць сабе вышэй за іншых, гэта нараджэнне нацыяналізму і войны, але людзі павінны зразумець, што вышэй за беларусаў не скокнеш. Бо там, што беларусы, у них ген прыскокасці вялікі. Чамусьці. Так геаграфічна склалася. Маглі нарадзіцца ў царстве, якой ці Афганістане, ладно, хлопцам, а дзяўчынам калі, і дзяўчынам увогуле шмат яшчэ праблемаў не вырашана на сусвеце. Чарвячком у дупе. То не блага. Моя жонка заўсёды кажа, што яна бы хацела бы, каб у наступным жыцці яна была проста нашым катом, ляжаць увогуле, кушаць корм
ляжаць на сонікі, мыцца, там, не ведаю, бегаць, рабіць тыгадым. І, в прынцыпе, я бы не хвалявалі гэтыя всякія там рэчы іншыя. Просто гаспадары давалі бы жыццё, корм і ну ўсё, ты жыў бы сваё жыццё так. Танчик Терхе. Таня. Просто, до речі, они холера нетолерантны, только прикидываются, асабліва калі маскавіцкім турыстам за каўнер насоўваюць. Блин, ведаеце, а мне падаецца, ну, добра, што просто на гэтым робяць акцэнт. Хоць калі б не рабілі на акцэнт, што беларусы талерантныя, ну тады беларусы бы думалі, што мы не талерантныя, давайте всех нахуй пасылаць. Типа, да? А калі самі беларусы там пытаюцца, ну ось, ну, зразумела, што аб'ектыўна, што у кожнай нацыі, типа, ну, ёсць гэты шавінізм, вось гэты расізм, ну гэтак далей, але калі просто акцэнты расстаўлены, то ты іншы раз задумаешся, типа такі, а трэба мне там вось, ну, вось гэта там, да, ганбіць кагосьці, а не трэба, а можа трэба быць мякчэй, гэтак далей, але ў некалькіх, ну, сітуацыях там вось калі прыязджаюць, канешне, там трэба быць больш як бы настойлівым казаць, да, там сказаць, што не трэба, ну, мы як бы, ну, сяброўкі ставімся, не трэба нас просто гнуць на нашай зямлі, да, напрыклад. Але акцэнты гэта ўсё роўно добра. Ну, гэта вось больш вось палітычны, ну, палітычны шлях уплыв, і гэта павінна вось ад палітыку казаць, ну, ісці, што, ну, управляць мазгі людзям, што, канешне, ну, трэба у крайнасці не ўпадаць з гэтым. Ветліва маўчаць, бо самі падзялілі міф пра талерантнасць. Я ўсё ж думаю, што гэта з такога, што ўсе астатнія спосабы зброса параў у краіне забароненыя, таму і выказваць беларус сваю незадаволенасць той бок, куды можна. Гэта як гэта ёсць балун шарык, да, на гэты конт вось наскальнулі, вось гэты адтуль выходзіць, типа, ну, і калі дзілка не зачыняюць, тады можна вось далей гэты ціск вось кудысьці накіроўваць. Мы такі, ну, дзякую Богу, што вось тут мы хоць можам выказацца на гэты конт. Трэба убіць у голову. Так, а з людзьмі на кузні паразмаўляеш, твіч такое не прапусціць. А так з людзьмі на кузні паразмаўляеш, чаму твіч такое не прапусціць? Твіч прапускае. Ну, калі, канешне, там не, ну, у рамках термс. Не зэдлікі ж псаваць, у чым папракалі, да, кухні. Зразумела, у мяне часіцца. Я на кшталт увогуле сёння пайшоў у краму і набыў себе ліскі квас. І адзін хлебны, чорны, а іншы, я не веду тады, які звычайны, падаецца. Таксама здаецца, што большасць беларусаў ветліва маўчыць, бо самі... Ой, што тут... А, я ўжо чытаў гэта паведамленне. Мы гэта просто 2 разы. А, это што там удаскладнала Терхе ў сваім паведамленні. І ў лес пакрычаць таксама не сходзіш, бо ў лес забаронены. Чаму ў лес забаронены? Зараз забаронена хадзіць праз пажары вогнішча? То што там? Чаму? Як они могли просочить, что ты у лесе? По камерах? Ці по дронах? Зараз же дроновые технологии зараз. Может просто далеко у лес не заходить, просто там у поле, там хутенько покричал, вернулся до хаты. Так, куды далей? Ще вниз, да? Беларусь заўсёды забараняць по любой прычыне. З аднаго боку, забарона, вось, ну, калі так падумаць. Ці варта дазволіць людзям увогуле хадзіць у лес, каб яны там збіралі грыбы, палявалі бескантрольна. Блин, падаецца, збіральніцтвам можна было, ну, я не бачу гэтым якісь-то праблемы, потому што рэсурсы ўсё роўна там, лес ён адраджае заўсёды там всякие
ягоды, там, не ведаю, там, грибы на гэты конт. Чаму людям нельга просто пайсці ў лес, набыць тое, што яны, ну, как бы нарадзіліся на тэрыторыі Беларусі, і, падаецца, гэта іх краіна. Я разумею, што можа чысці, ну, лес, ён камусьці не прынадлежыць, як бы так. Але чамусь не бачу ў гэтым праблему. Там яшчэ лес у таго засталося, ўсё прадалі сапастаты. Ну да. Робім амі-мебель, там дрэвы вязем у Кітай, там. Веду, навошта ім столькі шмат дрэваў, чым увогуле. Вера чекістка патэлефануе куды трэба. Ну, яшчэ ну, маніторыць яшчэ якімсь чынам. Дарэчы, там у нас пад вёскай лес літаральна цалкам высеклі. Пачвары, я вот не ведаю. Вось кончыцца лес. Ну... Так зарабляем на лесе, так шосць у казну ідзе. Да? Кончыцца лес. Будзе недаліку эканоміцы потым. Будзем думаць, што гэтым рабіць. Новыя сажанцы не пасадзілі ў тым ліку, колькі патрэбна. Ну, пойдзем тады ваяваць за рэсурсы зноў. Інопланетныя. У каго лес зараз будзе? Ці запытваць у гэтага суседа якогось. Пачну попалю трохі. Я раніцай падняўся і паехаў у Lidl, о 8 раніцы выйшаў з Lidl палове 10-го. Як у баню, машина піша 31 градус. Ну, у нас сёння ўвогуле было, падаецца, учора 37. Ой, тут прыйшла, побегли гэтыя две пачвары тут. Ой, пачвар жывёл. Оп, бачыце тут просто. І без з шпацуру прыйшоў, бешаны. Так, чакай. Вітанне, пане Машніцкі, як справы? Як у Грузіі з надвор'ем? Там можа лепей, чым 31 градус у нас. Тут няма ізатопаў ніякіх, вось ты ж не заўважыла, што яны лятаюць, таксама не бачыў, гэта халадзільнік. У нас брат сказаў, што там, дзе быў лес, 3-метровыя валы, між якімі садзілі маленькіх дрэў, які задушыў маленькі трава, жах, сволачы. Ввогуле жах. А было бы там НКО якоїсь, які быў бы там глядзеў за лесам, не ведаю, всякие праграмы з тым, вось каб хтосьці пайшоў, пасадзіў дрэўца, і каб мы потым ведалі, што ўсё будзе добра з лесным масівам Беларусі. Ніхто гэтага не робіць, правіцца. Ці мы не ведаем, ці нам не расказваюць, і акцэнты змяшчаюць. Ага, сёння выплыла з душыка, і цераз праз хвіліну адчуваю, як зноўку потым пакрываюсь. Я ўвогуле заўважыў, што калі спякотна, я заўсёды прымаю душ зранку. Ну, типа у осені, калі менш за 30 градусаў або 20 градусаў, ты просто памыўся і нармалёва тады. А зараз, калі спякоце, так я ўвогуле мыюсь вось па 2 разы зранку і потым увечары. А можа нават яшчэ ў сярэдзіне дня, бо ўжо немагчыма, а гэта дазваляе тебе хоць як-то хладзіцца з гэтым надвор'ем, і мы ўсе згарым у ядзерным пеплы. Звалась бешеная галя землі, зараз тренд на торф. Торф. Што гэта такое? Торф. Мы калісьці палілі грубу торфам. Ось былі, ось торф закідаеш, закідаеш ось дрэўца. Таму што я, калі у нас быў частны дом, ну і зараз ёсць, там увогуле... О, блин. Що це такое? Що такое было? То вельмі добра гарыць. Вельмі душна і вільготна, ідэальна квакаецца. Не пасеш ли себе квасу налить?
Яны глядзяць толькі ў кішэні ўвесь буйны бізнес прыкарытны, які чхалі на культуру, мову, нацыянальнай каштоўнасці. Я просто думаю, наколькі ты ўпэўнены ўвогуле ў гэтай вось крышы вось зараз, да, ну, вось тыя, які ўжо кіруюць 30 гадоў, типа, ці болей, які вось усіх вось, ну, падаецца, вось, ну, для них вось культ дзяржавы на гэты конт. Яны вераць у дзяржаву, ведаюць у гэты апарат, і дзяржава дала ім усё. Дома, там, не ведаю, падарожжа, там, пасядзеў у тюрьме, выйшаў, пайшоў у другом месцы папрацаваў, там, не ведаю, там накраў, там яшчэ пасядзеў, і так па колу, там, а затое все дзеці там за мяжой, і гэтак далей, карцей. Блин, можа просто мы не там, можа просто трэба было прызвычаіцца, да, ісці, в прынцыпе, не быць шчырамі, да, ісці ў сістэму, там, не ведаю, працаваць ужо даўно б ужо там щосьці змаглі б там лепшае зрабіць і узбагаціцца. Амінь. І ты таксама з табарам сыходзіш туды. Тарфянікі — гэта парэшкі раслін, які ўтварыліся ў бескіслародным асяроддзі ў балоце. Так, это пайшла хімія, мы зразумелі, в прынцыпе. Я вось нагом знаю, дзе гэта вось. Гэта адбываецца. Это ўвогуле камедія, зараз рэпостну цытату СМІ. А што там з Electricity? Это да, ў Грузіі ж там же некалькі разоў быў блэкаут. Цытатам яшчэ раз знікала святло. По его словах, тестирование проводилось государственной электросистемой Грузии после аварии 24-25 липеня. Его целью было выявить слабые места, оценить устойливость системы, поглядеть все сябры свои житло и так далее, им нарм, а кто незалежный вышел не скотч, як той со зробим. Высветлили ничего неустойливо. Блин, ну в Грузии там уголи проблемы с этим. З вадой яшчэ праблема, што там няма цэнтралізаванага, падаецца, крыніцы, наколькі я памятаю. Ну, шмат чаго трэба там перабудоўваць, горная местнасць, там вельмі цяжка, яшчэ ніхто гэтым не хоча займацца. Ну, ці займаюцца, але павольна. Зараз тренд на палёты, яны ж пабудавалі заводам на 40% еўрапейскага рынку, цяпер не ведаюць, куды ідзець. Ракеты, ну, заўсёды так. Будуем, на склады пакінем, хай паліцца. Мне некалі дырэктар школы прапановаў міністэрству уладкавацца, але сказаў, ну нахер, не хапала яшчэ, ну вось пакутую, бо пры карыце было б камфортненька, але сумленне ўсё ж даражэй. Ой, сумленне гэта наша. Да. Я, в прынцыпе, згоден. Просто праз сумленне, падаецца, у цябе больш добрае ментальнае здароўе, ты менш хварэеш, бо ты шчыры сам з сабой. Ну, калі там яшчэ псіхатэрапія, ўсё гэта. Мае сэнс. Ёсць былы беларускі энергетык на ютубе, ён казаў, што там у Абхазіі нейкія траблы з плацінамі на рэках, а Грузія ад іх залежыць, турэцкія лініі ніяк не звязаны з грузінскімі. Там яшчэ геаграфія, карацей, уплывае на гэта ўсё, як разумею, да. Вось. Пашанцавала нам просто на раўніне якойсь-то на еўрапейскай гэтай азіяцкай пліце быць, нарадзіцца так. Так, дайте вот пачну. Сёння какие-то вось просто мы бадзяемся, сёння стрымозілі, не шмат куды просто прайшлі, просто бегаем. А есть сколько мне грошей зараз? Я ж не згубляў. О, у меня уже 1200, я просто так ось з гутаркамі пабадзяўся. Ну мы ўсе памрэм і не будзе аб чым шкадаваць, нічога сабой не забярэш, аб все паддаў, каб былі сродкі, каб до конца жыцця падарожніцаць. Блин, так это добрая, як бы, мара надаецца. Яна цалкам рэалізуема мне, ну, на мой погляд. Это толькі трэба дзесьці набыць такой дом на колесах, ведаеш, за якія грошы. Ну і просто ты вандруеш, ездзіш, сустракаеш світанкі, ну,
рэалізуема, падаецца, вось зараз. Шмат хто гэтым як бы жыве, і гэта, ну, зараз цалкам магчыма. Сумнеўна, я ў дзяржаўнай канторы папрацавала 1 месяц і адразу бегла, і там шлыхаюцца іх жа грошы, і яны церпяць, потым яшчэ самым вінаватым апынешся. Ну да, мы пра ўсё гэта ведаем. Проста робяць рабкае мысленне, бо кажуць, што ты ўсім павінен, дзяржаве павінен. Калі тебе не дазваляюць ісці такім чынам, як бы учасніку, ну, з пацоўкамі, гэтак далей. І в гэтым вся праблема. А ты такі увесь сціплы і забіты. Так, дом на колах моя мара. Ну, вось, будзем тебе, назбіраем тебе на дом на колах. Ну, можна цалкам нават падарожнічаць, не цалкам усё жыццё падарожнічаць, сказаць, вось, 2027 год, там, 6 месяцаў я вандрую па Літве, ці па Еўразвязу, там, калі там ёсць там ВНЖ і гэтак далей. Здымаю там, не ведаю, контент. Ну і насалоджваюся жыццём. Чекай. Неяк звязаны ці ніяк не звязаныя, ну дык за 20 гадоў сам быў шляха ўжо, напрыклад, мае агідныя аднакурснікі з універу ўжо прарэктары. Кожнаму сваё, пакарацей, я не ведаю. Все мы розныя і заўсёды, ну, галоўнае да сябе прыслухоўвацца, да, на гэта. Там галоўна прыслухоўвацца да свайго я, разумееш, што ты хочаш ад жыцця, як рэалізавацца. Ёсць што смарт, метадалогія, то ведае, тут ведае. Каб разумець, дзе ты максімальна эфектыўны па рэалізацыі. Ау, ты, блин. Ну ты якой дрэнны. Чему ты не за... Так, окей. Так, дайте погляджу, что там уже. Самое смешное, что про корыте самые подлюки, неталановитые, неадукованные. Блин, а может это таленавітыя і адукаваныя, просто они такие подлюки. А тыповыя прысасаванцы, хітрасракі і падлізы, што былі. Ну, да, ну не ў кожнай сістэме падаецца. Гэта просто залежыць ад сістэмы. У Амерыцы, падаецца, там ось сістэма там палітычна, она пабудавана не толькі на хітра здольных, а там яшчэ і вумныя людзі сядзяць. Ну, верагодна, так. Можаш ты? Не... Да? Ну все, я згубіў, карацей. Электрасеткі Грузіі і Турцыі не злучаны просто пасля блэкаута, штосьці там Турцыя глядзіць. Так, паведамленне вярні сюды. Каб гэта было на што падарожнічаць. Добрае пытанне. Вон ёсць, мне падаецца, блогер. Я не памятаю, як дакладна. Падпісан барадаці, барада падарожнічае, ці як-то так. Чал увогуле просто ходзе пёхам. Беларус, піша дзённік, праходзіць, там спіць, вось, як бы, усталяванне, вось, рэчы, там, палаткі, гэтак далей. Яму шмат, как бы, грошаў не трэба. Он кажа, што заўсёды там хтосьці, вось як гэты, як хіпі ў свой час. Хтосьці прыяціць, дзесьці можна набыць себе там грошы, падпрацаваць там падарожжа і так далей. Карацей, ну калі дом на калёсах, то да, тут пытанне, што ты можаш, если ты вось быў бы якімсь-то вось айцішнікам, калі была якаясь ремонтна праца, ты можаш просто там ісці, там супыніцца. Калі ёсць там добра паласаваны інтэрнэт, то працаваць з гэтага дома на калёсах
Ну, ці як блогери просто здымаюць контент. Вось сьогодні я приїхав сюди у Колорадо, там не ведаю. Поглядім, ось тут я зупиніўся, глядзіце, які там ранок. Ну і монетизація просто такое ось, про такі речі. Але гэта трэба там, падаецца, ангельскую ведаць. Тому цікаво. Самое смешное, что так, а мне до Минску... Блин, уже не поспеваю читать уже. Головне мець працу, якою би гарэў, яка бы приносила той прибыток, хай невялікі. Угу. Ну так, сходен. Не про інші країни персональні. Так, нешта мяне баніць аўтамат, напружыў яго. Так, я там, падаецца, пропусціў паведамленне. Но ўсё, пайду монтаваць відэо, як зганяў за 30 евро ў Норвегію, бо год зараз пройдзе. Ну так, я просто думаю, што у Беларусі гэта цягам цяжка манетызаваць. Трэба вось... Ну, калі ты таленавіты, то трэба вось ісці кудысьці, дзе больш моўна, больш колькасць людзей. Там, не ведаю, кітайскую, а ў нашым выпадку лепей ўсё на ангельскую. Там вывучаць, а может не навывучаць уже, як ты яе ведаеш, падаецца. Ну і рабіць контент будзе трапляцца для людзей, якія прынцыпова там будуць глядзець, о, там новая культура якаясьці, такога ніколі не бачыў, беларусаў увогуле на ангельскай вельмі не шмат там распавядаюць пра гэта, ось там будуць грошы. Тількі будзе ў туры на Карлавых Варах. Вось, да. На жаль, гэта ўсё забаўна лічна для хлопцаў, можа каму будзе цікава. Чаму для хлопцоў? Дом на колесах, типа, хапа дзяўчат з аўтадамамі, без мужикоў з коцікамі адна ездзіць. Ну да, у меня таксама траплялася. Жанчын, ну там жанчыны, падаецца, да, і самі там вандруюць. Конечно, у пары лягчэй, падаецца, калі вы вдваях. Но такі варыянт таксама прысутнічаюць. Таму я не пра дом, а пра пешае падарожжа, ну да. Пра пешае тут я згоден. З нашым гэтым патрыархальным сусветам ёпта. Гэта складана для дзяўчыны падарожнічаць. Небяспечна, падаецца, болей. Блин, вы спрацавалі бы якісь-то, ведаеце, там касцюм для жанчын, якія просто бы, калі якаясь небяспека з боку з мужчын, ну, ідзе, адразу гэты касцюм, не ведаю, просто спрацоўвае, і чалавек просто атрымлівае пашкоджанні, і заканадаўства точки зору, ну, ніякіх там не перашкодах гэтага няма. Тады, як бы, ты суперсейф, карацей. Была б такая, ну, такая штука. Ну, не толькі для прадаецца для жанчын, но і для мужчын таксама. Телепартуешься ў космос, ну, на кшталт. Телепортацыя адразу ў сейф-зону якусь. Типа, націскаеш, все, не хочу того размаўляць, да відзення. Так пеха то яшчэ боль, але, конечно, ёсць рызыкі, калі такіх прыкладаў. Трэба ўсё ж турбавацца бяспецы, калі каб ведаў, дзе пасцяліў бы. Shit happens ўсё ж з усімі. Но з дзяўчынамі, з жанчынамі, ну, статыстычна здараецца болей. Як не круці. Блин, не хочу ісці, зараз мне паб'юць там. Я магу дзесь захавацца? А, мне туды не трэба, блин. Чакайце, тут што, нельга кудысьці сысці? Вось там ёсць дзірка. Ж не туды, ў правы бок. На спаун. Тут я не магу паніжаць. Я некаторую краўмы паглядзеў пэўны час, вельмі шкада жанчын, які страцілі жыццё. Гены беларускі чорт з глебкі, што з маці сваёй змардаваў дзяўчыну, адзіну дачку ў сям'і. Ну так, я ў любым разе ненавіджу машыны, нават у вёску з'ездзіць, я тут яшчэ жыць. Да, сапраўды. Ну, не могуць вырашыць вось праблему бяспекі для жанчын. Трэба стартап адчыняць.
Одразу все, ну. Берем, наприклад, якийсь та моцна дзейнейшы яд. Калі хтосьці да тебе падыходзіць, ён адразу выстрэльваецца ў твар. Чалавек не памірае, но як бы эфект зразумелы. Ты ему просто, ну, кажаш, што у меня такая вось ёсць здольнасць. Класс, клёвая. І ўсё. Так, трэба затапіць Беларусь нафиг, каб я на паромах плавала. Так, Гродно, падаецца, быў недавно потоп. Не всем, ну, гэта, конечно, вельмі дрэнна. Ввогуле. Любы потоп, любое стихійная катастрофа, гэта нікому не раім. Дарэчы, меркаванне чалавека, як умее зброю карыстацца, будьце пярцовы балончык, носіце з сабой, што мужчыны, што жанчыны, гэта часта даволі больш надзейны сродак, чым любая зброя. Ну да, там же газ, ён распыляе больш плошча, выдаецца. Ну вось мы хацелі набыць на самай справе, а можа у Тацяны ўжо ёсць. Можа не. Водзіны шэлтар для жанчын з маленькімі дзецьмі ў небяспецы Рагнеды, дык як яго алкашысты пасля 20-го закрылі. Ну так, так. Так, пайшліце ў правы бок. Глядзі, што там ёсць. Ау! Хая. Ну як же не зачиніць, ён же не падкантрольны. Любой НКО не падкантрольны. Вядома. Ау. Все лето подлеткам проводила в вайсковым спартовым лагере, до такой же весновы пришла. Блин. Да я так как на какую-то натискать-то. Забудь на какие-то кнопочки натискать. Где? Так, блин, все, я разумею. И то я натискаю уже, забыть все кнопочки. Во. Это было не треба робить. Добре поготарлі. Треба і справу робити. Танчики, Льоха, як справи? Давно тебе не бачив. Передається, 2 дні не було. Я не тільки не натиснув, но я і забився, куди натискати. Ау! Не забивай! Не забивай! Не забивай! Не забивай! Что мне еще розповідати? У Льохи 25-й стрім-стрік. Да уже тільки у ВРВ. У него 30. Льоха, дякую велике, що приходиш. Що не забывайся. Таким чином ти ні одного не пропустив, да? Да, ще ні. Насамрэч, я, падаецца, на гэтых выходных буду будаваць ужо 13-й выпуск гэтага твічкіка, спадзяюся, скончу. Выйдзе на наступным тыдні. Гэта такі анонс. За ліпень будзе. Што ёсць за чэрвень выпуск, за ліпеня няма. Там шмат ужо нават жнівень. Шмат чаго ўжо адбылося. Так, куды далей?
Один раз спатрэбілася, налетел шалёны 3-метровый шкаф, маўляў, я тебе с собакам порву, что под моим окнами ходить. Пырснула, схапила Брайт и дала драпака. Во, вот это вот складно самая лепшая стратегия. Ну, потому что мало ли дурных на свете есть. Людей. Я агрессивно неадекватных. О, а что ты, а что там вышей? Не-не-не. Ух ты, ёпта. Так, собака бесится. А я в такие ситуации ніколи не трапляў. Было калісьці по юнацтву там якісь-то такие подлеткавыя драки, але в дарослым жыцці з нами нічого такого не сустракалася, але ў Польше довольно часто были ну, по навінам, і наші сябры такія як бы сітуацыі, там я уже быў, траплялі. Таму вось набываць газовый баллончик, им падаецца нават там і невялікі, але вельмі моцна такія сітуацыі будзе дапамагаць. Добра, пойду да Вінчы, бо само сабе не змантуе. Добра, чакаю тады выпуск про Норвегію. Павінен заляцець. Паглядзім. Дякую, пані Лепус. Побачимся і добраніч. Мы тут, падаецца, ну, нам трошки хаця б у гульні просунуцца, бо мы сёння просто спусціліся ўніз. Нічыны. Опа-на. Зараз помру. Казав, що зараз помру. Як некая тетка падыдзе, мы хоць праслумачыцца можем, што я з ім за ім падбіраю і на клубы ссаць не дазваляю, а такім хуйлам хочется просто не забаронных павыдыгацца. Другога мужика ён бы так і не прыстаў. Ну так. З жанчынамі ўвогуле прасцей. З мужчынамі, калі яшчэ ну, неадэкватныя, п'яныя, ўвогуле там не ведаю па чымсьці. І ў них заўсёды гэта мускуліннасць, ну і ўвогуле неадукаванасць якая-то пачынаецца. Бо, блин, заўсёды ты люди, якія разумеюць, што ў них будзе наступствы, напрыклад, твоих дзеянняў, што тебе найдуць, што ты ў сусвеце там по камерах тебя будут шукаць, што ты потом сядзеш просто, будешь сядзець у турме, а ў турме не ведаю, тебе падабаецца, наверное, там сухари местные, ці ну, ці вайб тебе падабаецца ўвогуле такі, ты шансон, типа, ну, якая мотивация, да? Или ты просто не глядишь на пару крокаў наперад, не можешь анализовать, ну, гэтак далей, гэтак, опа. Тут я могу залезть? А, могу. Добро. А ты нас заб'еш перадозам зайздрасці. Ну так. Зайздросцім. Калісьці вось у Норвегію таксама трэба пабываць, як must have. Ай, больно. Там так прыгожа паглядзець вось з норвегамі, паспілкавацца, да Халанда, да радзімы Халанда паехаць. Такія файныя людзі, падаецца, там. Іх ніхто не чапае, ну, карацей, толькі, канешне, там зноў свой сусвет ландшафтны. Што мы ведам увогуле пра Норвегію? Што там як-то горы гэта называюцца, ці я не памятаю, што на архіпелагі вось гэтыя. Што там ёсць шмат морапрадуктаў, падаецца, што вельмі высокі ВВП, наверное, на душу насельніцтва, высокія падаткі.
Про Норвегію, падаецца, можна паглядзець, ёсць Птушкін здымаў шмат. І нядаўна, падаецца. Каму цікава. Если глядзеў, но я ўжо нічога не памятаю. Ой, хлопцы. Ой, не забивайте. Ой, ой, ой. Ой. Ох, чал там стоит, меня чекает. Талисманом забиваешь, да? О. Так, я сюда пришел. Видите, куда я планировал ездить сюда? В Иран, что? Да? Ничего себе. Ну, добре, что не подається, не трималася. Починали бомбардировки, готовили. Теперь у меня есть гроши на ремонт Меркурь. Вот, сэкономили. Пані, щось тут не те. Руй каже, за надісланим містичним металіком дані у цих зонах уже давно не оцінюються записи про планове обслуговування. Любиш адреналін, я люблю персидську культуру, мол наступним літом хоч у Турцію зганяю, коли там третя космічна війна не почнеться в Турції, кльово, ну, подається, там і люди, подається, ну, на кшталт файні. Масштаб наслідки бо таких пошкоджень не визначений, але я чому чую твій голос. Ти всередині цієї зеленої кулі? Запитує Швань-Швань. Яка зухвалість? Ну, не можна так говорити до пані Йо. Стій, не чіпайте провід. Там деруться Швань-Швань і Руй. Зелена куля щойно сказала мені, що ти пішов на ферму. Тут така ця паня пташка. Твоя подруга, я думаю, про Гофман запитує. Де? Ні, ми просто були учнями однієї наставниці. А ось наставниця, гэта, подається, може наш наставниця в Оголі з гэтага, це шкали скинула з гэтага виступу. Знову хтонічні ремонтники. Хтонічні ремонтники. Ну так, да, гэта ось Швань-Швань. Він там ремонтує все. І ще ми йому приносимо всякі речі, він там будує нашу базу, перебудовує. Робить, що він хоче. Друг не те слово, яке їй пасує. Якщо ви разом вчилися, чому не посябравали? Я знаю, напевно, тому що ваша наставниця обирала влюбленців. Зовсім ні. Ну, конечно, работники. Про песика Брэшена нешта. Ну, ён продаецца по часу, уже прошпарцараваў, яны там, у нас есть яшчэ сябра Локі завец, і ён гэты... Локі, я уже забыў, що за поводу. Коргі, вось. Яны там сёння, падаецца, вось, ён атрымаў гэту энергію ад іншага пёселя, і вось ён зараз такім чынам рыхтуецца да сну, і хоча, падаецца, піць шмат. Вось, таму вы будзеце бачыць, што слухаць, як ён гаўкае, падаецца, на фоне. Блин, а можа себе зрабіць трохі сенситивіті? Не буду нічога рабіць, просто будь чуць, як ён гаўкае, калі супыніцца. Зовсім ні. Так, хто був здебіфнішим, ці чи вона? Важко сказати, але незабаром дізнаємося. Ви будете змагатися? А які покарання за програш? Годи, пан дуже заклопотаний. Ну, хопить, да? Не варто його затримувати. Вибачте, пані Швань. Пані Швань-Швань вештається тут і відмовляється йти геть. Однак, з огляду на те, що він поважний гість, я веду з ним бесіди. Головне, переконайся, щоб він не виходив за межі павільйону. Я пільнувати його. Так, буду його оберігати. У разі буду яких змін, я негайно з вами зв'яжуся, пані. Гофман звичайно хитра, будьте пільні. Ой, зараз будемо битися. Мабуть. Змагатися. Сейчас нам будут отвешивать люлей. Блин, а я там рожь собрал. Тут нема никому гроши принести. Но это мое захование будет тут назавсёды. Одно неумение, стань. Почему нельзя покупать речи тут? Что такое павильон?
Я могу телепортоваться тут? Останній вузел. Ёпта. А кто мне такую здольность отчинил? Я просто количество сгубился. Я могу телепортоваться и не ходить, не шландаться так далеко по крованым узлам, так это добро. Давайте что-нибудь створать. 1600 у меня. 4000 потрібно. Нема таких грошей. Ну, есть? Може у Квафу щось набити. 1060. Люлька першого рівня, будеш більше. И мне для песку можно будет стрелять еще додатковый раз трансмутация 1. Давайте люльку будем помповать. 2 раза можно тут? Подтвердить. Люлька другого уровня. Звичайно, поселить лишнюю дію вашей медичной люльки. Ну, давайте. Третью еще можно зробити. А у меня, подается, есть компонент на 800. Может, третий разве? Что он там пылится? Переробить. Нема, я уже все там переробил в прошлом разе. Окей. Пойдемте поглядим, на кольки это складано. С другим солом змагаться. Апошний вузел, то есть апошний. Я могу не только не по всем вузлам, але там, где я был апошний раз. Зашиниться, да, ось это? Як же спекотно. А он пані Говман. Чому так довго? Насолоджувайся ароматом руж, а я думала, що це якраз не з тих, хто марнує час. Тоді, Балачик, я знала, що цей день настане, інші могли не пам'ятати, але з першого погляду на тебе не сумнівалася, на що ти перетворишся. Блін, а що це у нее такое? Это не каптюри на ногах, она як птушка, да? Логічний банкрут, імпульсивний, самовдоволений. Було лише питання часу, коли ти виступиш проти наших благородних зусиль. Чи було спотворення правди частиною цих зусиль? Чи дають вони право маніпулювати і обманувати цілий світ? Вот ще якісь таку єсі. Бач, це та сама відмінність між тобою і мною. Ти знав, що фермери в горах Тяньшань тисячі років одомашнювали і генетично модифікували ці смачніші очі лотоса. Тиск еволюції ледь не призвів до вимирання диких очей лотоса, але ми врятували їх. Іншими словами, наша винахідливість урятувала цілий від. До чого це ведеш? Не розумієш? Очі лотоса мавполюді, навіть ми, солярійці, усі потребують своїх інкубаторів і теплиць. Пожертвувати крихти у свободі і підкоритися своїм правителям – шлях для безгаданного суспільства. Чому ви трохи не збрехаті? Правда полягає в тому, що слабкі бояться істини і непроможні робити за себе вибір. І що ж дає тобі право робити цей вибір за них? О, пішла політота. Ти підкоряєш інших лише заради власного задоволення. Тут одно і то же, но про одно і то ж, да? Ну, подається за власне задовольнення, да? Ти думаєш більше про себе, а не про інших. Підкорюю? Ні, я захищаю. Типа, я вас захищаю, ви мені платите дань, я така уся вам допомагаю, ви мені обязані. І, ну, принципово тоді я і можу робити з вами що завгодно. Зімні творить порядок, такий мій обов'язок, як соло. Якби ж усе пішло за планом, моїм планом. Ти ще не змучилась, заспокойся вже. Замовкни. Ти перевернув усе до гори дригом, знищив мої досконалі плани. Якби Єгон обрала тоді мене, ми б не опинилися в такій скруті.
Ай, забудь, усьо лише пусті балачки. Знаєш, а я навіть вдячна тобі за цей безлад. Не щодня попадає нагода розчавіти такого злісного шкідника, як ти. Закон джунглів виживання сильніших. Ну, ми вирішимо все найпримітивнішим способом. Будемо просто зараз... Бойка. Бойка. Ну, а ты не будешь со мной, да, змагаться? Будем вот эти для почвары. Дінь-ділінь. Система контролю активована. Сінчу? Звірі, слухайте мій наказ. Ніжте його раз і назавжди. Разом і назавжди. Разом і назавжди. Ей-ей-ей. Зараз ми получим все люлей. Гоуман. Ой-ой-ой. Блін, раніше було один ворог, зараз два вже. О, вот ви почвари які. Ну ти ж шмальнув, конечно. Ну, вот. А чому риса у Говмана, а не на гэтых хлопців? Так, знову якісь таридли пішли. А, ну треба їх спочатку забити, да? Ну так, прискуса. До бойки наступний. Ой-ой-ой. А, ёпта. Не будут их вылечивать. Блин, так это треба сколько раундов? Раундов 6 подает. Подається з ними ось. Прободяться. Ой! Вороча. Знаєш, ще є стріли. Блин, а можно было, короче, дочекаться? О, так это вот... Блин. Треба, короче, каб один з них был в отрубе, тогда буде простее, як би там балансовать. Тут хитро зроблено. Так, а где там? Давайте просто без хуторок. Пришпилив меня. Во, яна летить. Яна буде адраджаць гэтага іншага. Ну, тяжко было подлезть до неї. Ау. Ау. Так, заходим. Файно, короче, набывать, короче, гэты талісманы таким чынам не падаецца. Каб потым на Гофман выкарыстоўваць, калі гэта атрымліваецца. Так. Ось зараз. Блин. Нема талісмана. Ось зараз буду. Потрапив. Так, треба подлікуватися трошечки. Нет! Ой. Кажи. Бежим. Гору. Готово забить.
Каму? А, ёпта. Блін, гэты якийсь-то там кінжал сапсаваўся. Ну-ка. Блін, я не потратив по ним. Чуть не заблокувався. Блін, ну я... Дайте, не здолею гэтым разам, але ну выглядае, што не моцна пакуль складана, але як мы памятаем, у пярэдняй бойкі ўжо была другая фаза, таму мы нічога не ведаем, што пасля гэтага адбудзецца. Як казаў Лёха, пачынаюцца пакуты. Трэба не трапляць на вось гэта. Давай, бей, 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 давай. Блин. Что у меня еще есть? У меня есть мощный ударыш. Ну, он такой мощный, но так само неблаго. Тикай. О, что горячо. Спокойно. Хлопцы. Не треба. Давай сібравать. Блин, а ты не того полічи. Да, хотел я тут використовывать мощную атаку. Но это было не самый добрый час. Хопить поддых бить. Ай, не поспел. Ай, не поспел. О, знаешь, что я подумал? Что на самой справе там у меня есть талисман, які дамажить ворогов, праз талисман, які побач знаходяцца. І може бути, гэта якраз таки ось для гэтага ну, ідэя яго выкарыстаць можна было. Калі гэта будзе не паспеховы ран. Ау. Ну просто паглядзім можа на другую фазу, если атрымаецца. Если она еще раз прилетит. Все, это не занадто тяжко было. Так, разбился колокольчик. Мало тебе одного босса. Так я ж не ведаю, они что-то, ну, я гэта спіраць складанасці верагодна, но павінна ўзмацняцца, но насколькі яно павінна ўзмацняцца, ці сапраўды тут вось просто гэта лінейна ці не лінейна. Ну зараз паглядзім, што адбудзецца. Контроль втрачена, они згубили контроль. Праз тое, што згубіўся колокольчик. Вось яны тут ляжаць. О, тут яшчэ так намалёвана, як не, ну, з крывёй, прям з кішочкамі. Не заблюрылі. Мама. Живая? Давайте я вылікую. Говман, чорт забирай. У меня все было сплановано. Після того, як Йоган знайде ліки, я збиралася відбивати Пенлай. Сіяння, орання, полів, удобрення знадобилися б не менше тисячоліття на відновлення придатної для життя екосистеми лісарійського плем'я. Ми мусили вижити. Чому ж усе закінчується так? Чого ти сподіваєшся досягти? Хіба можеш ти взагалі сподіватися досягти чого-небудь? Тобі варто було поставити ці запитання самі собі.
Ты мне печать аддаш свою? Печатку свою. А, чого ти вилупився? Вбив же мені. Ні. Мамо, твоя захоплива ідеологія воістину просвятила мені. Отак він їй погрожає. А ця думка, що потрібно лише пожертвувати крихтою свободи. Часто без відоці плодять власних же ідеалів. Контроль мозкових хвиль активованих. Ну так само буде зараз, да? Зомбі. Зомбі. Тем просто это такое наказание, да? Собачья кровь. Маму? Хотя мы ее как бы не забили, но она как бы все равно зомби. Что нам дали робить? Маму? Маму! Все? Такий был наказ. У меня я испугался, что у меня загубились патерки, на самой справе я их уже збагрив. Так, а тут зачинено. Ну файно, тоді він що у вас з гэтым якби босом, но ён, мені падаецца, не вельмі складаны апынуўся. Верагодна. Калі гэта не складаны, то наступны будзе ну, типа, складанейшы. Як у сінусоідальным гэта. У сінусоідзе. Сухі пайкі. Салярскі артефакт, яго можна падраваць і шваншвейні. Навошта яму? Будзе шосці есці, расталсцее і памрэ. Лішэнь гарячой вадзе дадаеце свой зручны харчовы прадукт, щоб відчуць смак багаті кращих напоїв пенлаюце от зі смаком бульбашкового чаю. Бульбашкового. Що, з картоплі зроблені? Ці ні. Так, ми подлучилися, може нам зараз якусь ще у світі тут здольність розповідуть, а про історію Гофман. Ось вона була дівчинкою, яка десь на якійсь планеті жила як соляріць, і потім її хтось подобрав. Так голодно, так самотно. А ось та ось жінка, яка і нас, подається, виховала, і вона там щось розповідає. Приєднися до нас, лише рада може втілити твої ідеали. Зразумела, яна почала займатися ось харчуванням для солярійців, збирати щось, кашулі якісь-то. Мавпа-люди займалися, да, гэтым? Молодці, мої дітки, працюйте сумлінно, я дозволю вам прожити вдовше, ніж іншим. Блін, вона все одно тиранію тут все одно робила. Потім ось займалася якимись дослідженнями, контролю. Так, ви завжди будете біля мене. І ось тут що скончилося її лёс. Гэта якісь-то... Дапамагае, карацей, солярійцам, да? Солярійцы гэта как котачкі. Працуйте на полях поруч з людьми, тады ніхто на всьому Пенлае больш не знатиме голоду. Карцей агротиран. Новую печатку дали нам. Куды гэтай печаткі несці, мы так яшчэ не даведаліся. У нас уже две, падаецца, ад Хвафу і вось ад Гофман. Печатка Гофман, печатка Сола, це доказів владі Сола. Ой, було б добре там пайсці, знайсці ось гэтую... Там есть макет, який розповідає про кожну із печаток. Додатково символ впливу та ключ доступу до кодексу Раді. На печаті Сола Гофман зображен символ І, що означає рівність. Рівність того було то сумленность, то щось там. Тут що я не забрався. Стандартний компонент. Зрозумів. Тут усе раўны перед усімі. Хтось опинився рівніше. Так, а мені не потрібно було. Де я опинився? Это то место, где меня потом скинули вниз.
Зараз вернемся до Шваншваня. Как отдать ему то, что мы набыли. Ты можешь выходить с поверха, вот ты ж. Я не чакал вот этого тебе. Алло. Хайо. Так, а я ось не был там сверху, ось там еще. Могу ли туда протиснуться? Там буде якась заборона. Шо там это? О, это я нормально загинул хутка. А что, я не могу там с гэтага вугла кабалочка сцены заскокнуть? Давайте пробяжим. Калі там нічога цікавага не будзе, пойдем тады да базы. Путенько их забьем. Ой, а не треба удвоях тут прилазочку. Опс. Удатно. Так, а шо ось тут? Мне кажется, распрацоўшчыкі... Блин, я хотел вниз сострыбнуть. Кажешь, что ты, калі у тебя нема супраціву чырвоным крысталам, то тебе не варта туды ўвогуле совать свой велізарны нос. Блин, ну я хочу. Я хотел бы подглядеть. Чему мне нельзя? Зараз, калі трэці раз там будзе небяспечна, пойдем тады до карневого узла, каб дайсці да... Ой-ой-ой, до сезона нашего. Опана. Хоть. Держи. Трымал. Так вам усім. Что, есть тут маленький супер? О, не, глядите. Вельмі не павольна, а як лёгка трэба было націснуць на геймпад. Но мне не падабаецца, калі такія месцы будуць. Я вот так хутка не смогу зрабіць. А тут что? Где я ўвогуле тут? Ну пачалося. Ой. Есть якісь-то таямніцы? Нема. Не, может тут трэба... Забывайся, может моцны удар можа пробіваць. В таких месцах. А гэта що тут? О. Цёмны сталь можна выкарыстаць для пасілення стріл. Це вагома збільшыць іхнюю міць. У Hollow Knight было таксама, падаецца, каб натачыць, напрыклад, было клинок, трэба было прынесці ковалю якийсь кавалак артефакту. Тут можа гэта таксама пра стрэлы. Таемны сталь найцвярдзейшы з металю в пенлаю, які бы ручні яго не зрабілі, вона стане буквально незломною. Природные поклады материала находятся в царстве Дзе, в горах Тяньшань. За весь час было выкрадено лишь 3 пласти з рудою, тоже вона звичайно цінна. Вот бачите? Ми їх що знайшли. Дарма сюди сходили. Зразумець толькі, хто нам гэтую зброю може полепшить. А далей? Ух ты, який ти резкий.
Так, там ось купор есть. Нужно пыхнуть. А доўга гэты разламываць гэты кокон. Так. О, а тут можна будзе адчыніць хуткі шлях. Дзе? Тут шо? Каточки? Пташка Тянькунь. Салярійський артефакт, його можна подарувати Шваншвень. От уже ж ми шмат чого можемо подарувати, паглядзець, що з гэтага адбудзецца. У сярэдзіне дошкі є пэўны камплект фігурак Тянькунь. Ця гра з'явілася в царстве Чань, вядома як найстарейша стратэгічна зашкодніцтва на теренах Пенлаю. Можа гэта як міні-гейм там будзе, міні-гульня якаясь. Ці можа будем ставіць дзень, і шмат дзень як бы губляць. Так, а там ниже ничего не было? Не. Что ниже тут можно? Вельми не шмат просторы. О, блин. Тут забьють. Я заб'ю їх першим. Ті я не... Пихнем, тут темно чомусь. Чому тут темно? Таємниці нема. Телепорт. О, куфори мої. Куфори мої улюблені. Знайдено базовий компонент. Так, мені гроші не кидали. Окей. Так, ну тоді глядім, що там по мапі. І... А, ну подається, я з того боку мог... Приходив там... А, я пам'ятаю, да. Тут треба двойний скок, ті якісь то здольні, щоб я мог подиматися вищей. Ну і можна тоді йти до бази, і тоді сьогодні скончувати. Уміння у нас є 2 единки уміння, є щось на 2 единки тут. Чтобы поглядеть, здобуйте додатковий заряд Ці після успішного виконання ударів танчі або черепобій, збільшує заподівну відбиття куль шкоду. Що-то ще є. Повний контроль, тримуючи і впускаючи РБ, ви можете контролювати тривалість детонації талісмана. Вони впливає на шкоду і кількість використаних зарядів Ці. О, вот это типа цікаво, що ти тебе не повинно тримати до конца, каб вибухнули сіл 3, а ти можеш вирішити типа на 1, на 2 одинки, ті на 3 одинки. Талісман вибухосильства автоматично після невеликої затримки, що зменшує ризик потрапити під ворожий удар під час худкость вибуху талісмана, так? 2 заряди Ці прикріплені талісман поглинає... А я можу все гэта набити? Это не буде потім, що мені треба було обирати? Это что, хуткость, рази падения, натисни РТ, щоб хутко вистрибнув на ноги, це вміння... Ага, таке не цікаво. Прикол. О, ось гэту, може, я зараз прокачаю. Просто каб то, щоб можна, коли збирати гэты пісок, я мог використовувати лук, ну, динамічно болей, і гэта, ну, файна здольність. Такой не хапає. Так, сюди я пробіг. Туди йдемо в павільйон. Ну і зараз тоді речі віддадим, поглядим, є ли якісь анімації нові від Шваншвеня. Гэты речі. Що гэта? Що робиш? Це я? Шваншвань, ти нарешті повернувся, концерт не може початися без слухачів. Який концерт? Партитура, пам'ятаєш, ти ж просив, щоб тобі зіграти, я багато вправлявся. О, точно, я пригадую. Ми карті дали йому свиток з ось партитурою. Переход на гэту партитуру дозволить нам ось стрибануть там, де колокол есть. Де є NPC. Може, ми будемо так само розуміти, у яким порядку натискати на колоколи, щоб пройти вишей. Тепер я думаю, що я не впорююся. Я подумав, це буде просто швидкоплінне захоплення.
Ти що, я щоденно вправлявся. Було не просто звикнути до нової міні-селярської аплікатури. Руї. А, це руї такі? Я можу підтвердити, що денні заняття шваншвані, він доволі талановитий. Але ці ноти якісь дивні. Чим старанніше ти граєш, тим гірше звучить музика. Наче вона просто хоче, щоб я розслабився і грав навмання. Що ж, дозволь продемонструвати тобі. Что за хлусня? Мы чули гэтую спев уже. Это же не новый спев. До початку гульні нават гуляе. Так, ставлю мінус. Могли ж щось новое придумать. Композитора запросить. Фух, нідзе не сфальшивів, ну як тобі сподобалося? У нас нема нават нічого, не можемо сказати. Йо, тільки не кажи, що ти не слухав. Невже я так погано зіграв? Здається, тобі не сподобалося. Ні, неправда, було просто чудово. Незнайоме звучання і мелодія, наче вона стояла тут і грала. Про кого ті? Абак, мовний модуль закорочу. Помилуйте, пані, благо, пробачте мою імпульсивність. Ти закінчив переписувати партитуру. Так, я і завантажив до вашої бази даних. Добре, над цим поки закінчимо, не забувай ховати сапілку, коли не користаєшся нею, щоб випадково не пошкодилося. Я можу далі не користуватися? Я ж подарував її тобі. Ой, дякую тобі, йо. Ну, ось він там, якраз таки наш артефакт. О, стародавня піаністська балада. Ви бачите? А, ось тут намальовано, кстати, ось в яким порядку треба туди натискати на ті колоколи. Тому ми зможемо потім вернутися до тої локації, до того NPC і згуляти її. Це головна мелодія стародавньої балади, знайдена у вежі Сонцесходу. Вона до нас прийшла крізь віки, кожною нотою вибравши таємниці історії прадавних людей. О, видатно. Ти, подається, нічого нового тобі не буде, бо я не знайшов ядовитих яких-то отрутних речей, каб ти з'їв. А тобі ми можемо видати 2 речі. О, там 3 речі у нас є. Дашка Тянькунь, давайте дадим. Ого, ти приніс мені кам'яний гриль? Це дашка для гри в Тянькунь. Тянькунь? Це стародавня стратегічна гра, ми використовуємо її, щоб пояснити лад у всесвіті. Ті фігури символізують небесні тіла, і в процесі гри розкривається складна картина рівноваги та протистояння в природі. Кожен хід впливає на всю дошку навколо фігури. Це наочно демонструє, як наші дії здатно впливають на інших. Ого, звучить складно. Складно. Спершу на те виглядає, але що ти зрозумієш ази, як ігрові хитросплетіння захопить тобі у свої тенета. Це чудова гра для розвитку твого логічного мислення. Слухай, я нічого з твоїх слов не розумію, давай просто спробуємо пограти. Ну так я казав, що це буде щось для мікрогульня. Але ж ти навіть базово розташовані фігури не знаєш. Ох, забудь. Все, мы гуляем. Мы просто гуляем или будем соправдно гулять? У тебя довольно великий дым. Теперь не дивно, что ты постійно нарікав на розмір нашого селища. Що? На Новий Кунлунь я не вважаю це місце своїм домом. Невже. А де тоді твій справжній дом? Пригадуєш, як я розповідав тобі вечірні казки? Мій селяріці, як і ті казки, походимо з планети, що зветься Пінлай. На тій планеті було царство під назвою Ся. Це моя батьківщина, мій дім. Ой, то всі казки про величезні калюжі воді були справдивими? Калюжі називали океанами. Я народився неподалік від одного. Щиро кажучи, ми постійно насміхали таких сухопітних щурів, як ті.
Вось у кого 10 краіны, а 10 вось планеты, да, вось на кшталт. Я ж не вінны, що мені не було де навчитися плавати. Виходить, місце, де ти вираз, було навіть більшим за це. Цікаво, у нашому персиковому світі навіть місце для ставки не знайшлося б. Правду кажучи, твої пращурини походять з такої ж великої планети, як Пінлай. Води на ній було менше, ніж на Пінлай, але теж вкривали океані. Направду? Тоді чому все перебралися на цей невеличкий острів? Склалися обставини, як змусили нас покинути Пінлай. Щодо мавтолюдей, довга історія, яку я розповів іншим разом, буду розповідав. Не хочеш розказувати, це якось пов'язано з твоїми пораненнями, чи пов'язано якось з твоїми прагненням помститися, хто тобі це казав. Я лише намагаюся досягти справедливості для свого народу і зірвати маски з лиходіїв. З лиходіїв? А що вони зробили? Зосередься на грі. Нам потрошки розповідають увогуле, чим тут заміс, чому він хоче якби помсти, да, тут якоїсь. Вах, коли це всі мої фігури зникли? Навже ти думав, що всіми цими запитаннями зможеш відвернути мою увагу? Хе-хе, самі собі капасть зробив. Тяньку така складана, чи є в мені шанси тебе перемогти? Хто знає, невідомість робить пошук вартим уваги. Невідомість. Пошук вартої уваги робить. Видите, які тут скази? Треба запам'ятати у нотатник про ці речі. Я думаю, буде міні-гульня, а тут буде просто діалог додатковий. А чекайте, я можу ось ті речі, які я забрав на шаншмені, дати, наприклад, квафу. Нема такого, тут тільки поліпшення. Окей, тоді давайте вже на сьогодні дадим всі речі і скончимо. Поговорити, ну, якщо ще. Йо, як пройшло змагання з твоєю пані пташкою, я впевніший, що переміг. Я не думаю, що перемога чи поразка важливі. Сподіваюся, ви все ще наладите, так? Ви ж замірилися. Нічого не відказали, бо ми вогулі оторвали їй ноги. Ми такі злодії. Сухі пайки давайте дадим. Хочеш солоденького? Солоденького? Ти про це сухі і тверде печиво? О, у нього приємний солодкий аромат, ще з чайними нотками. Ти зараз тримаєш у руках найбільш популярний сухпайок за смаком молочного бульбашкового чаю. А навіщо було перетворити його на сухі кубики? Вам нормальна їжа не до вподоби? Запитує. Це екстрений пайок. Його створений таким, щоб легко було носити з собою у критичних ситуаціях. Це як у грузині щучела, з того на кшталту, що є висококалорійна їжа. Було тягом на подорожжі, тому цілком восполнити свої сили. Це екстрений пайок. Зрозуміло. А є з іншими смаками, наприклад, з рибкою. Вибір доволі великий, але з усіх були свої улюбленці. Я видавав перевагу підсоленням, тому що вони гарно поєднуються з алкоголем, так? Що ще п'є? Що це ти робиш? Ого, воно такі твердзенні, літні люди з поганими зубами, як от у нашому селищі взагалі б не змогли це розгризти. Його ніхто не загризе, його заливають гарячою водою. Га? Обов'язково гарячою, я поки не кипятив води, а холодно згодиться? Згодиться, але на смак буде кепсько. У твоїх руках остатня коробка сухопайків зі смаком бульбашкового чаю, ти не уявляєш, яка вона цінна. Це остання коробка, тоді я поки не поспішатимуся, дочекаюся особливої нагоди, щоб насолодитися цим сухпайком. І заварити гарбату, коротейко. Это конт. І давайте дадим портрет кунлюцького безсмертного. Да. Хочеш поглянути цю картину, я знайшов у стародавньому храмі? Картину? А вже ж, я і знаю, де нам її повісити.
О, гэта хутка нават. Тут, бачыце, па адлегласці размоў. Ось тут ён павесіў. Добра. А куды дзівіцеся на цю асобу? Ці на то дерево, да? Ці на асобу, ці на дерево? Нават не знаю, але асоба, імаверна, це Кунлюцькі бессмертны. Бессмяротны. Кунлюцькі бессмяротны, ти знаєш його? Це просто легенда. Кажуть, він 1000 років жив у лісах прадавнього Кунлуня, досягаючи гармонії з Дао. Зауважу, що я ніколи не вірив у ці вигаді народні казки, так? Навіть якщо безсмертний вигадка, на картину намалювала дуже талановита особа. Був період в історії, коли люди слова пензля покинули острів Кунлунь, рятуючися від полум'я війни. Можливо, автор був серед них. Гадаю, автор міг справді зустріти безсмертного. Фантастично, наче просто чорнильні лінії, але що робити їх такими чарівними. Так виглядали всі картини часов тисячолітнього досліджень. Якщо це першотвір, то він доволі цінний. Мітці творяться не заради грошей. Антиквари з тобою не погодяться. О, видатно. Так навешивали там ми погуляли. Зараз хутенько пробіжимо, поглядимо на деревця, сходимо до Руй, поглядимо, чи є у нього новий діалог. Так, у нього є діалог, але ми наступним разом його поглядимо. І зараз йдемо туди заховуватися. Поглядім. А звичайно, після заховання якогось відбуваються ще додаткові катсцени з запошніх речей, яких ми дарували, але зараз поглядимо. Чи зміниться щось. Відпочити. Сійшов ось цей феншвань кудись зараз. Пробіжимо, поглядимо, куди він сійшов. Квафу кудись сійшов. Вони там разом, наверное, зараз гуляють у своїх этой п'ятнашки. А ні, нема їх там. Почекайте, я можу подойти? Тут немає ніякого директиву чомусь. Давайте поглянемо, що на хлопці там надумали. І потім туди скончимо. Квафі чомусь незадоволений. Єй, малий, це в тебе сухпайок чи смака молочного бобячкового чаю? Ага, я віддав їх мені і порадив залити з гарячою водою, щоб вони стали солоденькими. Чому це питання? Стали солоденькими? Ти неосвічене дитисько. Без лісу рейсів потребували хоча б одні п'яли на день, щоб цукор у їх напоях підживлював їхні змарніли душі. Тобі потрібна 1 штучка на день, дядюшко Пухко. Ні, він давно кинув. Ех, цей дорожній кухоль містить напій, що лише мав вигляд бульбашкового чаю. Минуло століття відтоді, як востаннє смакував справжні бульбашки тапіоки. Напевне, це мій найбільший жаль. Якщо я все одно помру, чому б не посолодити собі ордалію? Тому що ти застрягнеш, піднімаючись сходами до небес. Ну зараз же вже не важливо, щоб ти знав, я обійшов половину нового Кунлуня, не зміг знайти ані пакуночка таких сухпайків. А тепер таки просто досі якісь мавпи стріскаті, можливо, остатній пакунок. Це ганьба. Якщо ти таких любиш, я не проти... О! Ні, так не буде, я дорослий, я не відбираю смаколики від латлів. Усього гаразд, та й напевно я навіть не зможу правильно їх приготувати. Ні, я віддав їх тобі, я не маю, коротше, ми зараз посябруємо. Гаразд, тоді я напевно... Але якщо ти так наполягаєш, я смиренно прийму твій дар. Хе-хе, тримай. Ну ось ми потрошку і посябрували з ним. Добре, нема діалогу. Хоча це все буде діалог у Квафу. Він скаже, ой, там не така дренна мавпа людина. Вона дала мені бульбашкову чаю, гэты сухпайки посмаковать. Просто ми докладніше, що буде діалог тут. Да, є діалог. Окей, а ми його на наступному наразі поглядимо. Тоді йдемо заховаємося. І тоді
сегодня развітваемся. На сёння амаль што 3 гадзіны пабадзяліся. Аднаго ворага забілі, а другі печатак атрымалі даволі прадуктыўна. Ну всё, дзякуй, чатик, што былі, дзякуй, што прыходзілі, слухалі, пісалі ў чат. Дайце я пагляджу, ці ёсць хтось зараз на твічы, каб мы, можа, зладзілі рэйд. Бачу, хтось нават завітваў на... І зараз ёсць на ютубчыку, але ў мяне не так шмат добра працую. Слава, палітыка пачалась, такое я хваляваю, так, што адбываецца, ты маеш рацыю. Прыгожа, так, нелёгка вельмі, так. Вітаю ў чаціку, хто прыйшоў і гледзіць з ютубчыка, мы тады скончываем. Добра. І тады, да. Так, а я хацеў паглядзець, хтось ёсць у нас на твічы рэйду. Вам тады экранчык апошні зараз уключу. Вось, ён павінна быць бачна. Нават спеў якісьці ёсць. Добра. У нас ёсць крывічанка, Шаграэль Бай. Давайте пойдзем, можа быць, да крывічанкі, просто падтрымаем пані. Так што яшчэ ёсць анігілятар, ён гуляе Оверлорд. Ну, тады будзе вырашаць, в прынцыпе, да кого вы захочаце даяднацца. Крывічанкі, в прынцыпе, там больш, наверное, чытання, да, якісь-то сёння. А мы все равно заладзім рэйд. Всё, дзякую вялікі, што былі. Всем тады добраніч, прыходзьце да наступныя стрымы і да пабачення.